Усім вітаначкі, вы слухаеце 25-й выпуск падкасту «Цёмны лёс», падкасту, якім я размаўляю з беларусамі аб тым, чым яны займаюцца і чым яны цікавяцца. Сёння мы будзем размаўляць менавіта пра тое, чым людзі цікавяцца, а канкрэтна пра сусвет выдатнага фантаста Роберта Джордана, пра сусвет кола часу. Шмат хто з вас, напэўна, глядзеў серыял ад Амазона, які так і называецца «The Wheel of Time», ці «Кола часу», і, напэўна, у вас засталіся пытанні. Калі я глядзеў гэты серыял, я не адчуў нейкая вялікая асалода, таму што гэта вельмі прахадны фэнтэзійны серыял, але падчас прагляду я вельмі здзівіўся, наколькі шмат пытанняў па сусвету у мяне засталося пасля гэтага серыяла. І я падумаў, няўжо аўтары сцэнару наўмыс пакінулі столькі пытанняў. Не можа быць, каб для такога насамрэч звычайнага па сённяшніх мерках серыялу прапісалі такі дакладны сюжэт з такой колькасцю спасылак і адсылак для нейкіх наступных серый адгалінавання ўсяго астатняга. Гэта было вельмі дзіўна. І таму я пайшоў у інтэрнэт шукаць інфармацыю пра сцэнар гэтага серыялу. Па сваіх памерах гэты сусвет параўноўваюць з сусветам уладара пярсцёнкаў, дарэчы, пра які мы размаўлялі ў 9-м выпуску «Цёмнага лёсу». Усё гэта мяне вельмі узбудзіла, мяне вельмі зацікавіла. Больш за тое, сам сусвет, ён не падобны да стандартных фэнтэзійных сусветаў, дзе ёсць оркі, эльфы, магія. Тут усё інакш. І праз гэта я вырашыў запісаць выпуск пра тое, як працуе сусвет кола часу. Каб высветліць усе пытанні, якія заставіў серыял, але зрабіць гэта максімальна без спойлераў, каб тым з вас, хто яшчэ не глядзеў, было цікава паглядзець, а тым, хто паглядзеў, было больш зразумела, што будзе адбывацца далей. Калі вы чыталі гэты твор, то таксама можете паслухаць выпуск, каб узнавіць свае веды. Калі вы яшчэ не чыталі, для вас будуць пэўныя спойлеры, але ўсё ж такі мы будзем ісці па базам, па тым базам, якія не уходзяць, не раскрываюць нейкія сюжэтныя павароты. Таму выпуск будзе дастаткова бяспечны і я спадзяюся, вельмі цікавы для вас. Сам я распавядаць пра гэты сусвет не ў стане, таму што не чытаў кнігі, я толькі глядзеў серыял, і таму спецыяльна для выпуску я знайшоў выдатнага колазнаўца Зміцера Барадаенку. І менавіта ён нам будзе сёння і адказваць на ўсе пытанні, распавядаць пра тое, што ж там адбываецца. Зміцер, вітаю цябе. Прывітанне, Алексей. Дзякуй вялікі за тое, што мяне сюды пазваў. Ды яшчэ па такой цікавай тэме. Дзякуй табе за тое, што адгукнуўся, таму што шукаць людзей, якія могуць грунтоўна распавесці пра такія велізарныя творы, гэта заўсёды вельмі складана на любой мове, а тут яшчэ і на беларускай, таму табе вялікі дзякуй. Што я тебе магу сказаць пра гэты цыкл кніг? Ты вельмі трапна нагадаў Толкіна, таму што я лічу, што Джордан гэта вось Толкін нашага пакалення. Гэта наступны узровень эпічнага фэнтэзі. Давай наперад тым, як пагрузіцца, перайсці да сусвету, крышачку пра цябе пагаворым, таму што ўсё ж такі мы і пра беларусаў размаўляем у «Цёмным лёсе». Распавядзі, калі ласка, пра сябе, чым займаешся ўвогуле, дзе там жывеш, таму што відавочна, што ты крыху далей ад мяне, у мяне тут вельмі цёмна, у цябе там бачна, што яшчэ святло ёсць. І скончым тым, што распавядзі, як ты прыйшоў да фэнтэзі і цалкам да сусвету кола часу. Добра. Жыву я ў Каліфорніі, на ўзмежжы Крамянёвай даліны, у гарадке пад назвай Скоцвэлі. Даліна Скота. Быў такі чувак Скот, які тут заснаваў ферму, а потым з яе зрабіўся гарадок. Гэта амаль што на ўзбярэжжы Ціхага акіяна. Адно з самых зелянейшых месцаў Каліфорніі. Каліфорнія цалкам такое даволі сухое месца, але у халмах яшчэ засталося крыху лесоў, і я вось прысуседзіўся да лясоў. Працую я у IT, зразумела ж, доўгі час займаўся Лінуксам, яшчэ там напрыканцы 90-х пісаў артыкулы ў камп'ютарныя весці пра гэта, потым быў такі Dept6 суполка і каманда, займаўшыся распрацоўкай софта пад Linux у Sam Solutions, потым з'ехаў у Англію, там я, дарэчы, пазнаёміўся з творчасцю Джордана і пачаў чытаць гэты цыкл.
потым вернуся назад у Беларусь, потым зразумеў, што не трэба зноў збягаць, і калі атрымалася магчымасць пераехаць да Каліфорніі, пераехаў сюды. Карацей, Працую у сайт Reliability, гэта як это называюць, трываласць сайтаў. Сур'ёзна? Ага. Так я адразу тады табе яшчэ прапаную прыйсці ў выпуск асобны распавесці пра СРЕ. Калі ласачка. Все, дамовіліся. Недзе праз некалькі выпускаў прыходзьце паслухаць пра СРЕ. Дарэчы, у меня ж ёсць яшчэ канал расійскамоўны буйны IT-барада, і я не магу знайсці туды спецыялістаў у офлайне СРЕ паразмаўляць. Вы нейкія такія вельмі пакуль што не распаўсюджаныя спецыялісты, як апынулася, казалася. Таму запрашаю. Тут удаление даволі распаўсюджанае амаль у кожнай канторы. Дзякуй кніжкам Гугла. Вось я не магу не запытаць. Ты жывеш у Кремниевой даліне, ты займаешься СРЕ, ты часам не ў Гугле зараз? Я не хочу казаць, дзе я зараз працую. Я працаваў на Фейсбуку, і там з гэтым абжогся. Калі яны сказалі, мы занадта вядомая кампанія, мы павінны кантраляваць, што ты кажаш на публіку. Таму зараз я нават на LinkedIn не пішу, дзе я працую, каб не было пытанняў ад майго працадаўцы. Зразумела. Як ты трапіў у Англію, а потым у Каліфорнію? У Англію трапіў амаль што так знянацку. У меня там працаваў сябра у гарадке Шеффілд, і ён мяне туды пазваў. Паехалі да мяне, тут у нас тут кантора цікавая, там быў такі правайдер ADSL, называўся ён Plusnet. І яны рабілі такі ресейл у розніцу ADSL ад British Telecom, і у них атрымоўвалася рабіць так, што ён у них быў таннейшы, чым тое, што прадаваў British Telecom, і пры гэтым яны былі профіт. Нарэшце іх потым British Telecom набыў і узяў усе іхнія тэхналогіі, як правільна прадаваць доступ у інтэрнет. А ты там працаваў, я так разумею, гэта ж яшчэ быў перыяд, калі не было ні СРЕ, напэўна. Гэта быў 6-7 год. СРЕ тады яшчэ канцэпцыі не было, нават канцэпцыя DevOps тады яшчэ толькі нараджалася. Таму мяне тады ўзялі праграмістам, ну гэта была такая каля DevOpsовская праца, таму што я больш займаўся change management, ну то бок выкатваннем на прадакшн усякіх вещей. Карацей, айтишка тебе зацягнула ў Англію. Айтишка мяне зацягнула ў Англію, але адтуль мяне прагнала надвор'е, таму што нават Лондон гэта такі горад крыху пасмурны, назовем гэта так. Але калі едзеш вось ад Лондону на паўноч, едзеш гадзін 8 і апынаешся на паўночнай Англіі, там значна халадней, пасмурней, там на весь год там можа мабыць 2 тыдні сонечных дзянькоў, а увесь астатні час ветер, мелкая такая морось, і аблокі па небу ляцяць вось такой з хуткасцю. Але я чуў, што там і зімы як такой нема моцнай. Ну там зіма гэта калі ў цябе там 3-5 градусаў Цельсію і таксама морось і ветер. Слухай, у меня зараз некалькі знаёмых пераехала пасля 20-го года ў Англію, і ўсе як адзін крычаюць, што вельмі дорага. Все ў Польшчу намагаюцца. Гэта другая нагода, з якой я з'ехаў з Англіі, таму што асабліва ў паўночнай Англіі, дзе жыць, мабыць, процентаў адсоткаў на 30 танней, чым у Лондоне, а плоцяць разы ў 3 менш. Таму атрымоўваецца так, што я там жыў у нуль. Вось усё, што я там зарабляў, усё на еду і на жытло, і ўсё, і нічога не заставалася. Але ж ты вярнуўся ў Беларусь, а потым з'ехаў у Каліфорнію, якое, наколькі я ведаю, таксама жыць вельмі недзёшава. Але і плоцяць лепей. І розніца паміж тым, што плоцяць, і паміж тым, што ты траціш, яна ў абсалютных лічбах больше. Ну, то бок больш за нуль. Больш за нуль атрымліваецца, таму вось нават маю свой дом. Нарэшце, праз 10 год. 10 год ты жывеш. А ты, я так разумею, ты ўжо з каранямі туды пакуль што переехаў, ці не? Так, у мяне тут ужо дзеці павывучыліся ў месцовых школах, малодшы нават лепей па-ангельску размаўляе, чым па-беларуску. Па-беларуску нават кепска размаўляе з усім гэтым. Мой такі боль. Мы спазніліся з пераходам на беларускую мову ў хаце, і ён так
яго двухмоўе рускае, беларускае, англійскае. Ну, слухай, калі просто ведае, то ўжо не дрэнна. Ну, ведае, разумее, але сам размаўляць не спрабую. Ну, вырасці, я думаю, яму гэта будзе яшчэ цікава. А я так разумею, у тебе дзеці, яны прям з узросту немаўля жывуць у Каліфорніі, ці не? Не. Цікава, што мой старэйшы першы раз пашоў у школу ў Шэфілдзе. Мне просто цікава, якую мову яны і культуру лічаць сваёй. Ось. Я думаю, што хутчэй амерыканскую. Амерыканскую. Зразумела. Давай так. Я заўсёды шукаю інфармацыю пра гасцей, якіх клічу. І, дарэчы, калі хто не ведае, я гасцей часта шукаю у vkl.world. Это беларускамоўны мастодон сервер. Заходзіце, там мы ўсе ёсць. Я калі цябе гугліў, знайшоў твой сайт. Тебе сайт цікавы. Калі не разбирацца, то можна падумаць, што ты трапіў на нейкі сайт нейкай ці то царквы, ці то секты. Circle of Light. Можаш распавесці, што гэта? Так. Гэта моя спроба зрабіць сваю ўласную рэлігію, таму што ўсе іншыя рэлігіі мне не падабаюцца. Але казаць, што я не рэлігійны чалавек, гэта было б не так, таму што я вельмі рэлігійны атэіст. Гэта як? Ну так, я лічу, што атэізм – гэта таксама рэлігія. Таму што рэлігія – гэта вобраз жыцця і гэта мірапогляд. Так? І калі гэта мірапогляд, то мае погляды на тое, якім павінен быць свет, як павінны людзі стасавацца адзін да аднаго, як трэба будаваць здаровую суполку, здаровую грамадства, можна гэта называць рознымі словамі, але гістарычна гэтыя рэчы называюцца рэлігіяй. І, дарэчы, у Амерыцы вельмі асобная ўвага надзяляецца менавіта рэлігіям. Рэлігія мае асобны статус. Рэлігійная суполка гэта мае шмат прывілеяў, якія не мае звычайная нерэлігійная. Тут у мяне, слухай, можа, ты гэтым пытаннем цікавіўся, это заўсёды цікава было. А як можна перавесці ось сваю плынь, якую ты робіш у рэлігію, каб яе афіцыйна прызнавалі рэлігіяй, каб я, напрыклад, не прызналіся. Ну, зразумела, у секту рэлігіі ёсць свае прыкметы розныя, але вось ці можна зрабіць, каб, напрыклад, Circle of Light стаў рэлігіяй афіцыйна ў Амерыцы? У Амерыцы гэта не вельмі цяжка, таму што здесь вельмі такі нізкі парог ухода у тое, каб цябе юрыдычна прызналі рэлігіяй. Вядома, што вялікія рэлігіі сусвету ўсё роўна будуць сябе лічыць сектай і будуць усіх там сваіх паслядоўнікаў запугваць, што не ідзіце ў гэтыя ўсе мелкія секты, давайце к нам. Але юрыдычна тут гэта вельмі проста. І вось тое, што ў мяне на сайце About напісана, гэта па сутнасці дастатковыя прыклады. У тебя павінны быць мірапогляд, у тебе павінны быць нейкія там рытуалы, працэдуры, як арганізавана, некая форма арганізацыі, і ўсё. І ты падаеш бумажку ў налоговую, дзе ты кажаш, я не хочу плаціць падаткі, я рэлігійны нон-профіт. Цікава, але у той же час некаторыя... Я гэтага, дарэчы, не рабіў пака што, прабач. Нічого. Але мог бы. Глядзі, але ж у Амерыцы некаторыя з такіх плыняў, я буду называць плыні не ў негатыўным сэнсе. Просто каб гэта... Яны забароненыя, напрыклад, там, я не ведаю, саентолагі, напэўна, так? Не, ты што, яны ніякім чынам не забаронены. Не забаронены? Не. Окей, добре. Нешта мне падавалася. Калі канкрэтна нейкія арганізацыі робяць нешта нелегальнае, то рэлігійныя яны ці не, гэта ўсё роўна... Другое пытанне. Другое пытанне. Напрыклад, там, культ Джонса таго самага, гэта былі, па сутнасці, крымінальнікі, якія прыкрываліся рэлігіяй, таму іх пераслядалі як крымінальнікаў. Але калі ты нічога такога крымінальнага не робіш, то адна сама па сябе рэлігія, наадварот, тут вельмі сачаць за тым, каб нішто, нават падобнае на рэлігію, не пераследавалася дзяржавай. Слухай, гэта вельмі круто. Мне падаецца, што гэта вельмі круто. Ну, у гэтага есть адваротная сторона, тое, што калі ты атэіст і ты не лічыш себя рэлігійным, то ты гэтых прывілегій не атрымоўваеш. І гэта было з адной з нагод, чаму я вырашыў аб'явіць вось свой гэты мірапогляд рэлігіі, каб зрабіць такі прытулак для атэістаў,
якія маглі б сказаць, а мы таксама рэлігія, нас таксама нельга пераследаваць за тое, што мы атэісты. Ну гэта вельмі такі умны ход, потому что атэізм гэта ж таксама вераванне просто ў адваротнае, у тое, во што не вераць там 99% рэлігій. Ну вось тое, што я пісаў на сваім сайце, адзін з маіх перапоглядаў. Наш мірапогляд гэта научны метад. Калі некаторыя рэлігіі, асабліва абрамічныя, кажуць, няма Бога, акрамя Аллаха, то я кажу, няма ведаў, акрамя ведаў, атрыманых научным метадам. Але з навукай тут ёсць такая праблемка, што ў нейкі момант жа могуць прыйсці новыя веды, якія перакрэсліваюць старыя веды. Так, і гэта перамена ведаў, гэта таксама частка навуковага метада, і таму гэта частка майго мірапогляду, што у мяне ёсць веды, але я не павінен за іх трымацца сінімі пальцамі, я павінен быць гатовым да таго, што новыя веды іх перакроюць. І гэта дадае гнуткасці, дарэчы, тое, чаго няма ў шмат такіх рэлігій. Менавіта так. Слухай, не магу не запытаць, а дзе ты навучаўся? Ці не на фізфаке якім-небудзь, ці... Я навучаўся ў Бдуірі. У Бдуірі. Зразумела. То бок радыётэх. Чалавек з тэхнічным складам ума. Так. На чым яшчэ, на якіх яшчэ правілах, законах, поглядах грунтуецца Circle of Light? На самы галоўны прынцып арганізацыі чалавечых суполак гэта роўнасць. Таму гэта цыркл. Таму што цыркл гэта кола, гэта такая геаметрычная фігура, дзе кожная кропка на аднолькавым удаленні ад цэнтра. То бок усе роўныя, усе павінны быць роўныя. Людзі, якія спрабуюць выбівацца, быць бліжэй да цэнтра ці аддаляцца ад цэнтра, гэта ці людзі, якія спрабуюць набыць больш уплыву на жыццё іншых, чым яны таго заслугоўваюць, ці навогул спрабуюць адстраніцца ад удзелу у агульным жыцці, і гэта таксама кепска. Усе павінны удзельнічаць, усе павінны мець роўныя правы. Але гэта не пра камунізм. Нешта одно кананічнае апределенне камунізму гэта таксама агульная роўнасць, але тут таксама трэба дадаць, што адна з асноў майго мірапогляду гэта анархізм. Вось, я таксама хацеў дадаць, што вельмі яшчэ і на анархізм падобна. Так. І таму, калі мы кажам пра камунізм у тым сэнсе, які быў да таго, як Бакунін і Маркс падзялілі першы інтэрнацыянал на две часткі, марксісцкую і анархісцкую, разуменне камунізму было менавіта такое. Усе роўныя, усе маюць роўныя правы, усе маюць роўныя магчымасці. Ніхто не можа мець больш уласнасці, чым ім патрэбна для уласнага жыцця. А ўсё астатнія агульныя рэсурсы, якія агульна дзеляцца, агульна все імі карыстаюцца. Добра, глыбей лезть не будзем, потому что я вельмі дрэнна разумею камунізм і анархію, прабачце, трэба было рыхтавацца, але сёння не пра гэта. Адзінае пытанне мне засталося. У кожнай рэлігіі, амаль што у кожнай такой плыні ёсць свая Біблія, я не ведаю, капітал у марксістаў, там Біблія у нас, яшчэ там Талмуд у кагосьці. Ці ёсць у цябе такое нешта, зборнік такіх правілаў? Пакуль што няма. Тое, што ёсць на сайце, гэта бадай усё. Ёсць рэкамендаванае чытанне, ёсць кнігі і пісацелі, якіх бы я рэкамендаваў. І, дарэчы, таму, што я цікаўлюся фэнтэзі, гэта будзе шмат фэнтэзі. Гэта Урсула Ле Гуін, безумоўна, гэта галоўны пісьменнік гэтай плыні мыслі. Гэта Роберт Хайнлайн, які вельмі адрозніваецца ад Урсулы Ле Гуін, але таксама у яго шмат добрых думак наконт індывідуалізму і роўнасці. Гіперіон, гэта Хайнлайн ці... Гэта больш значна пазнейшыя. Окей. Вось, так. Ці можна стаць часткай Circle of Light і як? Калі ласка, можаш стаць другім члонкам гэтай рэлігіі. Другім? Пакуль што, акрамя мяне, нікога няма. Ну, вось, праз гэты выпуск можа хтосьці зацікавіцца. Я чаму пытаю, акрамя таго, што проста пайсці пачытаць сайт, пачытаць аўтараў і падзяліць гэты погляд, ці ёсць тебе там якія-небудзь суполкі, у якіх вы размаўляеце, ці можна паразмаўляць, ці гэта пакуль што толькі чаты з табой? Я не ведаю. Пакуль што толькі чаты, але калі будзе больш за 2 зацікаўленых людзей, то будзем мець сэнс зрабіць такую больш
фармальную суполку, і гэта, дарэчы, тое, чаму я неафіцыйна не рэгістраваў гэта як рэлігію, таму што не можа быць рэлігія з аднаго чалавека, павінна быць суполка. Калі сфарміруецца такая суполка, то калі хто-нибудь нас яшчэ можа у Каліфорніі слухае, то завітвайце ў госці да Зміцера, і можа што-нибудь атрымаецца разам. Я бачу, змяняе дзень, вакол мяне гукі на коле. Circle of Light. І сёння мы будзем размаўляць пра коло часу. І ў коле часу таксама ёсць Circle, і таксама ёсць нешта Light. Ці паўплывала на назву менавіта гэты сусвет? Мабыць, крыху, але я думаю, што больш паўплывала, што ў нас з Джорданам агульныя першыя крыніцы. Потому што Джордан шмат чаго ўзяў, напрыклад, з тааізму, даасізму. І для мяне таксама даасізм і буддізм, буддзістскае кола жыцця і тааісцкая вось гэта інь-янь таксама з'яўляюцца такімі канцэптамі, якія дапамагаюць мне асацоўваць у сусвет. Давай тады перайдзем да Джордана, да Роберта Джордана. Традыцыйна наперад тым, як паразмаўляць пра сусвет, мы размаўляем пра аўтара. Ці правільна я на пачатку адмеціў, што Роберт Джордан, ён паклаў амаль што цалкам жыццё на распрацоўку гэтага сусвету. То бок ён знакаміты ў асноўным па сусвеце колы часу. Так. Ён пачынаў з нейкіх там апавядання ў сусвеце Конана, але вельмі хутка перайшоў на свой сусвет, і яго распрацоўваў вельмі доўга і вельмі так грунтоўна, пакуль не пачаў выпускаць гэтыя раманы, заснаваныя на гэтым сусвеце кола часу. Што цікава, я калі пра яго чытаў, там нам сцэнар састаўляў, я таксама пабачыў, што ён пісаў у сусвеце Конана, і я у нататках напісаў у сусвеце Конана варвара. Потому што адзінае, што з гэтага сусвета яшчэ з дзяцінства памятаю, гэта Конан варвара. Потом падумалася, што сусвет-то Конана, а ён там уже быў варварам, і не варварам, кім заўгодна. Што адметнага можна распавесці пра Роберта наогул? Вось калі бы тебе запыталі, хто гэта такі, хто такі Роберт Джордан, што б ты пра яго мог распавесці? Які-небудзь цікавыя факты жыцця? Давай. Я не шмат бы змог пра яго распавесці, апрача таго, што ён уклаў у свае кнігі. Таму галоўнае, што я пра яго ведаю, гэта Джордан як пісьменнік. Я ведаю, што ў яго было цікавае жыццё, што ён ваяваў, што ён жыў у розных частках ЗША, і гэта, вядома, наклала свой адбітак таму, што ЗША гэта вельмі такая краіна з вельмі рознымі культурамі ў розных месцах. І таксама, што ён шмат чытаў вельмі цікавыя рэчы, і шмат чаго новага ўнёс у мір фэнтэзі і кшталту філазофіі, і кшталту адносін паміж людзьмі. І гэта чалавек, які вельмі надае вялікую ўвагу камунікацыі і размовам паміж людзьмі. Я чаму пытаю, таму што вось у 9-м выпуску мы з вельмі добрай дзяўчынай Сашай Буланда размаўлялі пра сусвет Толкіна, і калі мы пра Джона Толкіна размаўлялі, там адразу сплыло, што вось Толкін, акрамя таго, што пісьменнік, ён яшчэ там і лінгвіст вельмі выдатны, і там удзельнічаў у жыцці суполак ангельскіх, там інглы, другія суполкі, то бок, і быў знаёмы з кучай аўтараў, і ты разумееш, і праз гэта ты разумееш, што і сусвет таксама знакаміты быў у тым ліку, таму што аўтар быў нават на момант, калі ён жыў, ужо знакаміты. А сёння вось з колам часу адно з асноўных пытанняў у мяне будзе, чаму так атрымалася, што настолькі буйны, вельмі круты сусвет, ён невядомы у шырокіх колах. І можа быць адна вось з прычын таму, што Роберт Джордан вёў дастаткова такую сціплую на папулярнасць жыццё сціплае. Мабыць. Таксама не трэба забываць, што у наш час не шмат людзей чытаюць, і не шмат людзей чытаюць шмат. А каб прачытаць усе 14 раманаў, 14 з паловай раманаў кола свету, кожны з якіх амаль што як увесь уладар персцёнкаў па размеру, трэба шмат часу. І толькі вельмі такія заўцятыя чытачы, заўцятыя фанаты фэнтэзі будуць
інвеставаць столькі часу, каб вывучыць і зразумець гэты сусвет і прачытаць усё гэта. Я, дарэчы, апошнім Ну, часам... вось, дарэчы, Это все яно, так? Я Это вас все хотел яно, запытаць. Выдатна. Я глядзеў у інтэрнэце, колькі гэта будзе у аўдыёпамере, тому што я апошнім часам літаратуру слухаю. І гэта, каб вы ведалі, 14 дней цалкам, 14 по 24, і гэта вельмі шмат, ну, это вельмі доўга. То бок можна год прыкладна слухаць. Так. Сёння мы будзем шмат размаўляць пра тэрміны сусвету, і ты пісаў, што ты чытаў у арыгінале, ну вось он тебе стаіць, таму не саромейся казаць па-ангельску, у нас твой ёсць у сцэнарый пераклад, будзем перакладаць, ці можам проста па-ангельску, ну, карацей, все зразумеюць, хто слухаюць, я спадзяюся, у нас беларусы ангельскую ведаюць. Добра. Што яшчэ цікава пра Роберта, што мяне вельмі парадавала, у яго ёсць ступень па фізіцы насамрэч. Таму што я не ведаю, гэта нейкі баяс, але калі я чытаю фантастаў, я заўсёды на пачатку іду і чытаю пра біяграфію фантаста, і калі у яго няма адукацыі тэхнічнай, у мяне чамусьці спрацоўвае баяс, што, ну, напэўна, там будзе нешта не тое. Ты ведаеш, адзін з моих любимых пісьменнікаў гэта Жалязны. Роберт Жалязны, так. Ён філёлог? Філёлог, так. Вау, і Гібсон, які напісаў нейрамантера, гэта таксама філёлог. Дарэчы, я нейраманта вось прачытаў там паўгады таму першы раз у жыцці, і шчыра кажучы, я там адчуваў, што, ну, можа быць, проста я ўжо сапсаваны з сучаснай фантастыкай, мне нейрамант не паказаўся вельмі такім нават навукова абгрунтаваным. Усё ж такі ён уже чытаецца як гістарызм, я б так сказаў. Так. Ну, а таксама, я так разумею, што ты яго чытаў пасля Гіперыёна. Гэта таксама цікава, я не дабіў Гіперыён. Мяне хапіла амаль што да канца першай кнігі, і я загруз вельмі моцна, і зараз я хочу даць яму другі шанец, таму што мне все кажуць, што трэба далей. Ён таго заслугоўвае. Але так, я чытаў пасля першай кнігі Гіперыёна, так. Таму што там першая кніга, яна... Усё, што яна робіць, гэта дадае незачыненыя пытанні. І потым все астатнія 3 кнігі, і гэтае пытанне адно за адным спрабуюць адказаць. Ну вось, плюс яшчэ адзін чалавек, які рэкамендуе, значыцца трэба. Добра, разабраліся. Філолагі таксама могуць пісаць добрую літаратуру. Але ўсё ж такі я рады, што Роберт Джордан, ён апынуўся фізікам таксама. Давай тады рухацца да самого сусвету. Я тут, наперад тым, як мы пачнем распавядаць пра яго, зачытаю некалькі фактаў, якія я знайшоў, якія мне паказаліся вельмі уплывовымі і цікавымі. Ну, напрыклад, першы факт за тое, што сусвет кола часу, ён на Джордана вельмі паўплывала падчас напісання кола часу. Гэта Дзюна Герберта, Фрэнка Герберта, гэта Уладар персцёнкаў Толкіна, прычым, наколькі я зразумеў, Джордан ніколі не казаў, што ён быў натхнёны Толкінам. Але ён казаў, што ён браў нейкія прыёмы з Толкіна, каб зацікавіць аўдыторыю. Гэта вельмі цікава. Так. Гэта вельмі відавочна, калі ты будзеш чытаць першую кнігу. Першую, якую ён напісаў, так? Так, «Глас сусвет». Вось яна вельмі адчуваецца, што нават нейкія структурныя рэчы там узяты з «Уладара персцёнкаў». Гэта вельмі незвычайны ход. Ну, як незвычайны. Напэўна, шмат хто так рабіў, але ось Джордан шчыра пра гэта кажа. Ён не кажа, што я браў там з «Уладара персцёнкам» штосьці, і оно бачна, што гэта не сусвет Толкіна. Але ось нейкія такія прыёмчыкі былі. Таксама ён натхняўся еўрапейскімі азіяцкімі міфамі, як ты ўжо казаў, там, і не толькі міфамі, але і рэлігіямі. І нават я знайшоў, што ён нават «Вайной і мірам» натхняўся. Я вельмі дрэнна памятаю «Вайну і мір», дзякуй Богу, а можа не дзякуй Богу, прайшло міма. Я таксама, шчыра кажучы. Вось. Такі факт. Потым, што яшчэ цікавага, я знайшоў, што ён шмат сваіх кніг, шмат герояў, амаль што усе гераіні ў сваіх кнігах, яны былі так ці інакш прысвечаны яго каханай, яго жонцы. Таксама вельмі цікава, паказвае яго са стороны таго, што ён быў вельмі улюблёны чалавек у сваю жонку. І, дарэчы, яна потым, пасля яго смерці, наколькі я разумею, давала правы другім аўтарам, каб яны дапісвалі сусвет па яго нататках. Аднаму другому аўтару. Аднаму. І што цікава... Гэта, дарэчы, аўтар якога
варта нагадаць, гэта вельмі самастойна вельмі добры пісьменнік Брэндон Сандерсон. Я таксама прачытаў шмат яго раману, і я таксама раю пасля Джордана пераходзіць на Брэндон Сандерс, так? Так, Сандерсон. Я яго крышачку прачытаў пра яго, і мне падалося, што гэта аўтар, які таксама знакаміты па сусвеце кола часу. Але ты кажаш, што не толькі. І ён стаў знакаміты яшчэ до таго, як яго падпісалі дапісваць гэты цыкл. У яго ёсць пару такіх саб-цыклаў, якія ўсе убудоўваюцца ў агульны цыкл. Яго вельмі цікавая такая канцэпцыя кшталту мультиверса, дзе у яго ёсць некалькі цыклаў раманаў, кожны ў сваім свеце, але ўсе гэтыя светы між сабой звязаныя. Называецца гэта ўсё касмер. Яны звязаны нейкім аповедзі, ці ў саміх кнігах адчуваецца, што ёсць нейкія кропкі звязання паміж у саміх кнігах нават наўпрост гэта указваецца на гэтай кропкі звязання. Некаторыя героі пераскокваюць там паміж мірамі, некаторыя героі з'яўляюцца нейкімі там міжсусветнымі там нават багамі ці там суперістотамі, якія маюць уплыў на розныя падзеі ў розных мірах. Гэта таксама вельмі цікава, і там ён, мне падаецца, што ён пасля таго, як паўдзельнічаў у дапісванні кола света, вырашыў зрабіць нешта яшчэ больш амбітнае, чым кола света. У сваім сусвеце ці нешта новае? У сваім зусім, яно з колам света ніяк не звязана. Вау, гэта круто, таму Сандерсона таксама чытаем. Так, на палічку. На палічку. Кніга «Новая весна», гэта кніга, па якой здымаўся серыял Амазона, які шмат хто з вас бачыў. Яна з'яўляецца не першай па даце напісання, так? Яна была напісана ў 2004 годзе самім Робертам Джорданам, наколькі я разумею. Так. Але гэта значна пазней за ўсе астатнія кнігі. Тут у мяне адразу тады пытанне. Ты кажаш, што першая кніга, якую ён напісаў, вельмі падобная да стылю «Уладара пярсцёнкаў» па сваіх хадах. І гэта не «Новая весна», так? Гэта не «Новая весна», гэта «Глаз сусвету». І я раю пачынаць чытаць «Глазу сусвету», таму што «Новая весна» гэта такі приквел, які раскрывае некаторыя факты, якія там засталіся па-за скобкамі першых раманаў. Яны засталіся па-за скобкамі першых раманаў, таму што гэтыя раманы з пункту гледжання галоўных герояў. І галоўныя героі ўсяго таго, што адбылося ў «Новай весне», не ведаюць. І калі ты прачытаеш «Новую вясну», то гэта будзе крыху спойлерам для першых там 2 ці 3 раманаў. А першыя 2 ці 3 раманы, крыху скаканему наперад, яны таксама напісаны па трэцяй эпосе, так? Яны ўсе ў адной эпосе. Так. «Новая весна» гэта буквально у серыяле, гэта там можа першыя пару серый першага сезона, гэта «Новая весна», а потым там ужо пачынаюцца падзеі з «Глаза сусвету». Ага, я думаю, што гэта ўсё па «Новай весне». Это выдатная інфармацыя. Таму што ў першых серыях серыялу не адчувалася, быццам ты глядзіш нешта з сусвету «Уладара пярсцёнкаў». Я таму таксама запытаў. Да і ўвогуле серыял вельмі прахадны. Ну, ён вельмі прахадны. Калі б не застаўляў столькі пытанняў, я б нават не звярнуў на яго ўвагу. У мяне шмат што ёсць пакрытыкаваць у гэтым серыяле. Ёсць і добрыя рэчы. Добра, што ён увогуле ёсць, таму што вось прыцягвае ўвагу да такой выдатнай Я кажу, ён прыцягнуў маю ўвагу толькі праз тое, што я такі сядзеў пасля яго і думаю, ну не маглі напісаць сцэнар ось спецыяльна, каб было столькі пытанняў. Ну, гэта не маглі зрабіць такі цікавы свет ради такога нецікавага серыяла. Вось. Я даведаўся, што у фанатаў гэтага сусвету ёсць свае нават такія кшталту комік-коны, Джордан Кон і Wheel of the Time Кон, якія абодва праходзяць у ЗША, і гэта таксама вельмі буйны паказчык. Я не ведаю, ці ёсць у талкіністаў свае комік-коны. Напэўна, ёсць, але... Ёсць. Ось. І зразумела, што паколе часу існуе не толькі кнігі, існуюць серыялы, існуюць камп'ютарныя гульні, існуюць фанфікі, коміксы, рэдакцыі Dragon Dungeons, ўсё гэта існуе. У Вікіпедыі напісана таксама цікавая інфармацыя. Кола часу па сваім аб'ёме і колькасці персанажу пераўзыходзіць вайну і мір. Ну, што зразумела, дзе там тая вайна і мір, і дзе там па аб'ёме кола часу. Аўтар напісаў 11 тамоў, абяцаў яшчэ адзін, але памёр, не паспеўшы дапісаць 12-ю кнігу, і, я так разумею, 12-ю ўсе астатнія ўжо дапісваў новы аўтар, Сандерсон. Па нататках Джордан. Шмат хто крытыкуе гэтую серыю кніг за тое, што
у іх вельмі падрабязна апісваюцца персанажы. Потому что там больш за 2700 персонажаў, якія вельмі добра прапісаны. Ось што ты можаш сказаць по гэтаму? Ну, я нават не ведаю, што сказаць, як за гэта можна крытыкаваць. Я чытаю кнігі ради персонажаў. Я напэўна, размяркую. Ёсць людзі, якія чытаюць кнігі, напрыклад, для экшену. Ну, вось, напрыклад, там шмат хто чытае... забыў назву касмооперу, шмат хто чытае за здаравенныя маштабы, за велізарныя бойкі. Маеш на базе экспанс, пэўна? Ну, напрыклад. Тое ж самае ў фэнтэзі. Шмат хто фэнтэзі чытае просто за выдатную магію, за выдатныя вось так павароты. Ну, і насамрэч, я таксама, напэўна, чытаю вось за такія нейкія глобальныя падзеі. Мне не так цікава чытаць там 10 сторонак апісання персонажу. Мне зручней разумець персонажа праз яго паводзіны ў маштабных нейкіх падзеях. І ў той жа час, я так разумею, у коле часу вельмі шмат аддаецца часу чытача на тое, каб вось апісаць менавіта самого персонажа не толькі праз падзеі, але праз апісанне напрямую. І нават пра тое, што гэты персонаж думае, што ён ведае, чаго ён не ведае. І вось я казаў, што Джордан, у яго такая фішка, ён вельмі шмат надае ўвагі камунікацыі паміж персонажамі, і у яго такі вельмі плот-девайс, як гэта не ведаю перакласці, такі прыём сюжэтны, якім ён вельмі карыстаецца, нават злоўжывае, гэта нешта адбываецца, таму што два розных персонажа між сабой не паразмаўлялі і друг друга не паразумелі. І гэта ўвесь час адбываецца. З аднаго боку гэта нават так набівае аскоміну, а з другога, вось калі глядзіш на сапраўднае жыццё, так яно ж так адбываецца. Ну так. Цікава. Так, трэба пачытаць. І ведаеш, калі ты глядзіш на ўсё гэта з пункту гледжання наратара, то здаецца, ну як же, ну гэта ж відавочна, як же ж вы там друг друга не паразумелі, гэта же... А потым жывеш, вось так вось глядзіш на тое, як людзі робяць всякую лухту, таму што адзін аднаго не разумее. Ну, ўсё так. Ну, разумееш, ну слухай, ну якое жыццё такое і мастацтва. Пасля завяршэння цыкл кніг быў намінаваны на прэмію Хьюга, што з'яўляецца вельмі буйной прэміяй у літаратуры, ці калі не самай буйной, я вось не памятаю. У фантастыцы, так. У фантастыцы. І было прададзена больш за 90 мільёнаў копій па ўсім свеце. 90 мільёнаў копій, гэта, наколькі я разумею, параўнальна з «Уладаром пярсцёнка». Таму вось, лічыце. Што яшчэ цікавага? Вельмі цікавы факт. Я калі рыхтаваўся, розныя сайты наведваў, ангельскія, расійскія, пра гісторыю сусвету, і там былі раздзелы пра грэхі. Калі аўтар піша такія буйныя творы, то заўсёды ёсць нейкія грэхі ў сюжэце, і гэта, напрыклад, тое, за што я вельмі не люблю Перумова. Ну, Перумов сам па сабе такі странны, але ў яго і грэх вельмі многа, і ты іх заўважаеш нават у межах адной кнігі. А грэхі кола часу, старонка пра грэхі кола часу, гэта 3 абзацы. Там 4 нейкія штукі, пра якія просто не дамовіліся, ці пра якія не напісана. Гэта ж вау. Ось ты як адчуваеш? Вельмі звязаны сусвет. Так. Агонь. Ну, трэба прызначыць, што ён эвалюцыянаваў паміж раманамі. Ну, все-таки 3 дэкады или колькі там ён пісаў гэта ўсё. І нешта там дадумваў яшчэ, але ён заўсёды находзіў, як гэта упісаць так, каб яно не вельмі ушло ў разрыў з тым, што было напісана да таго. Вось, і з крытыкі таксама звязанае пытанне з тым, што ты сказаў. Я чуў, што ён часам галоўных герояў просто адштурхоўваў на другі бок і працягваў пісаць нейкую гісторыю, але ўжо без... То бок, не вельмі добра ставіўся да галоўных герояў. Гэта так ці не? Ой, да ладно. Не, гэта не так. Калі ён нейкіх герояў адштурхоўваў у бок, звычайна гэта таму, што ці каб даць месца новым героям, таму што ў яго вельмі шмат увагі надзяляецца таму, каб розныя героі усе малі сваё месца пад сонцам, сваю гісторыю не недзе там на фоне была яна прапісана, а каб кожны з іх там мог неяк там быць панятым, быць зразумелым, быць блізкім чытачу. А па-другое, у яго вельмі складаны сюжэт. Уся гэтая гісторыя па сутнасці адбываецца
ён апісвае эпічны ператрус усяго сусвету, які адбываецца на працягу некалькіх гадоў і робіцца тысячамі галоўных персонажаў. Нават Ну так. як можна гэтых персонажаў усіх умясціць на адной старонцы кожнага рамана? Вядома, што там бываюць цэлыя раманы, дзе там адзін з галоўных гэтых персонажаў там аддвигаецца на паўрамана ці на ўвесь раман на бок, а праз пару раманаў ён звяртаецца і з'яўляецца галоўным героем. Мэтт Каутон, напрыклад, на пачатку чытаеш і кажется, што ўсё, зараз там все, з гэтым все ясна, все, яго з'еў гэты кінжал і нічога з яго больш не будзе. А потым атрымліваецца, што ён адзін з галоўных ігракоў усяго сюжэту. Гэта, дарэчы, адно з немногіх, што мне ў серыяле спадабалася, адна з немногіх тых стужак пра герояў з Мэттам, не будзем спойлерыць. Глядзіце, калі... Там есть што паглядзець і асабліва што пачытаць, так. Добра, давай тады рухацца да самого сусвету. Я намагаўся неяк выстраіць наш сцэнар лагічна, каб мы не скакалі з аднаго на другое, і асабліва без спойлераў. Прыйшоў да структуры, што спачатку мы пагаворым пра базавыя правілы сусвету і базавую інфармацыю, як ён з'явіўся, хто там што як працуе. Потым мы паразмаўляем пра істот гэтага сусвету, хто гэты сусвет насяляе, акрамя людзей, і якія людзі у прыватнасці там ёсць. Потым мы пагаворым пра геаграфію, таму што яна таксама заслугоўвае пэўнага часу, каб паразмаўляць. Для мяне, напрыклад, вельмі цікава было вывучаць геаграфію пасля серыялу, таму што ў серыяле ўвогуле не зразумела, дзе это што адбываецца. Мне падавалася, што гэта розныя нейкія планеты. І пры канцы мы ўжо пагаворым пра таймлайн, усё гэта ведаючы. Пра таймлайн, як, што, за чым шло, але зноў ж такі без спойлераў да серыялу, і, шчыра кажучы, там серыял, ён не будзе спойлерыцца. Таймлайн, ён пабольш і пацікавей. Так. Давай пачнем з базы, самай базы. Назва сусвету кола часу, і я таксама бачу, што яго яшчэ называюць Рэндландам. Вось распавядзі, чаму гэта Рэндланд і чаму гэта кола часу. Рэндланд, таму што Рэндланд гэта з усіх галоўных персонажаў самы галоўны. І это галоўны персонаж не толькі з кропкі гледжання цыкла раманаў, але гэта галоўны персонаж для ўсяго сусвету, таму што гэта такі чалавек, які змяняе гэты сусвет, які з'яўляецца той кропкай апоры, вакол якой гэты свет змяняецца. Я так разумею, што ён ідзе праз усе кнігі, праз усе творы. Так. Таму і Рэндланд. Так. І ён жа таксама з'яўляецца рэінкарнацыяй Цмока, які быў папярэднім персонажам у папярэдняй эпосе, вакол якога таксама ўся гэта эпоха. Так, чакай, не будзем скокаць у эпохі. То бок, ёсць нейкі персонаж, які перароджваецца ў гэтым сусвеце, і, насколько я разумеў, душа гэтага персонажа, яна пераходзіць там з адной эпохі ў другую, і ён вось такі цэнтральны атрымліваецца. Ну, чаму гэта ўсё называецца кола сусвета? Таму што гэта ўвогуле вось эта канцэпцыя рэінкарнацыі, яна там існуе, і Джордан кажа пра тое, што ўсе перароджваюцца. Я так зразумеў, што ён не проста кажа, што гэта адзін з базавых прынцыпаў працы гэтага сусвету, і ўсе, хто яго насяляюць, яны пра гэта ведаюць. То бок існуе нейкае кола, якое круціцца. Так? І ў гэтым коле ёсць нейкія спіцы, вось, якія з'яўляюцца эпохамі, наколькі я зразумеў. Так, яны змяняюць адну праз нейкія велізарныя трансфармацыі ўсяго сусвету. То бок нешта ў сусвеце адбываецца, і гэта лічыцца зменай эпохі. Так. Эпох усяго 7. Але мы ведаем толькі пра 2. Ну, тут бы я паспорыў, таму што калі я чытаў, там я даведаўся, што ёсць яшчэ інфармацыя пра 4 эпохі ёсць, але мы пагаворым пра гэта. То бок у кнігах больш за ўсё пішацца пра 2 эпохі, я так разумею. Так. Гэта што за эпохі, можа, крышачку распавядзі некалькі сказаў, што за эпохі, чым яны адметныя? Эпоха папярэдняя называецца эпоха легендаў. Гэта такі сусвет... Мінулае такое, да? Мінулае для гісторыі. Але таксама светлая будучыня, таму што той сусвет гэтай эпохі легенд больш за ўсё нагадвае мне 2 рэчы. Гэта сусвет Ефремова і сусвет Стартрека.
Гэта ты вельмі добра адметіў, тому что тут адразу трэба сказаць, што сам твор і серыял ён глядзіцца, ён зроблены ў стылістыцы 16-17 стагоддзя Так. со сваімі адметнымі рысамі. Але вось калі яны распавядаюць у серыяле пра мінулае, мы бачым там нейкія летакі і высокія тэхналогіі. Так. І я нават на пачатку думаў, што гэта пра нашу будучыню, нашу рэальную будучыню, што вось у гэтым сусвеце гэта школа, мабыць, гэта і ёсць наша будучыня. Вось, аб гэтым таксама далей паговорым. То бок эпоха легенд гэта высокатэхналагічны сусвет. Так, дзе сутыкаюцца высокія тэхналогіі і пік магіі, пік магутнасці магіі таксама. Давай тады адразу пра магію таксама ўзгадаем. Не, давай пра магію крышачку. Давай зараз. А што за магія? Таму што яна незвычайная. Гэта незвычайная магія, якую мы бачым, калі у цябе ёсць нейкая крыніца, невядома якая, і ты просто бярэш адтуда гэтую магію і раздаеш усім падряд. Ну так, звычайная канцэпцыя магіі, ты кажаш нейкія словы, гэта заклінанне, яно там нешта стварае. У Джордана у сасвеце кола часу магія працуе зусім не так. Магія пачынаецца з так названага сапраўднай крыніцы, true source. Сапраўдная крыніца – гэта такая усеагульная сіла, якая штурхае кола часу. То бок кола часу круціцца, можна сказаць, за кошт гэтай магіі. За кошт гэтай сілы. То бок гэта сіла, можна казаць, што гэта стрыла часу, якая вось рухаецца, час рухаецца, і вось рух гэтага часу ад аднаго моманту да другого, гэта такая вось моц, якая рухае гэтае кола. І тое, што называюцца кнігі channelers, кіроўцы гэтай сілы, яны маюць здольнасць праз рэчаіснасць, праз тканіну рэчаіснасці дакрануцца да гэтай сілы і паслужыць каналам, праз якую гэта сіла будзе выпушчана ў рэчаіснасць. То бок таму яны і чанелерсы, яны накіроўваюць. Таму яны называюцца чанелерсы, што яны каналіруюць гэтую сілу праз яе сапраўднай крыніцы у рэчаіснасць, дзе яны знаходзяцца. І прыдаюць нейкую форму там гэтай сіле, якая называецца weaves, ці пляценні. І гэтыя пляценні, форма гэтых пляценняў, яна можа там неяк мэтанакіравана прымаць нейкія формы, якія робяць карысныя рэчы. Ну, типу, там можа быць пляценне вогненное нейкае, там, так, ветреное. Так. І все гэта структурировано на розныя стихіі. Ёсць пляценне, звязанае з вадой, з ветрам, з вагнём, з электрычнасцю, мне падаецца, я нават не памятаю. І ўсе гэтыя рэчы, сілы жытла, і ўсе гэтыя рэчы камбінуюцца ў нейкія заклінанні. Але збоку, прынамсі, у серыяле выглядала так, нібыта пляценне гэта вось якраз таки тая класічная магія з другіх сусветаў, калі просто чалавек там нейкія рухі пальцамі робіць, нешта там сабе шэпча, у яго адбываецца магія. Рухі пальцамі гэта такое... Гэта дапамагае. Гэта я ж не размаўляю пальцамі, але мне вось размахиваць рукамі дапамагае выказаць нешта. Вось так жа і гэтыя кіроўцы сілы ў гэтым сусвеце. Ёсць кіроўцы, якія настолькі добра гэтым валодаюць, што яны могуць са звязанымі рукамі рабіць гэта ўсё. Але гэта рэдкі скіл. Гэта такі талант. Так, зразумелі. Гэта больш у галаве вось гэта ўсё, структура ўсіх гэтых пляценняў фарміруецца. Распавядзі яшчэ, калі ласка, чаму людзі пішуць, што гэтая сіла, яна падпарадковваецца нейкім фізычным законам. Я нават бачу людзей, якія пісалі, што вось магія ў коле часу гэта фізіка. Як гэта суадносіцца? Чаму гэта фізіка? Я нават не ведаю, ці пагадзіўся бы я з такой думкай, таму што з аднаго боку гэта безумоўна энергія. І закону захавання энергіі з конту гледжання тэрмадынамікі яна, пэўна, падпарадковваецца. То бок там ёсць нейкі механізм, які абмяжоўвае колькасць энергіі, якую ты можаш выкарыстоўваць. Так. Гэта абмежаванне, гэта вось наколькі моцны ты карыстальнік сілы, ад гэтага залежыць, колькі гэтай энергіі ты можаш, колькі гэтай сілы ты можаш праз сябе прапусціць у рэчаіснасць. І ёсць прылады, вось гэтыя ангрыалы і саангрыалы, гэта такія артэфакты магічныя, якія вырабляліся ў эпоху легенд, а потым
скілы, якія патрэбны, каб іх вырабляць, былі згублены, якія дапамагаюць чалавеку прапусціць праз сябе больш гэтай сілы. І там, у выпадку Сан-Андріалу значна больш. Давай тады павернемся. Это выдатна, што мы прагаварылі пра артефакты, таму што іх будзе таксама сёння немало. Вернемся да эпохі легенд. Ты сказаў, што эпоха легенд — гэта росквіт сілы. Ці азначае гэта, што ў кожную эпоху колькасць сілы была розная, глобальная колькасць? Так. Ад чаго гэта залежыць? Складана казаць. Гэта залежыць ад таго, колькі у гэтым сусвеце ёсць людзей, якія нараджаюцца з гэтымі здольнасцямі. Гэта звычайна, незвычайна заўсёды. Гэта і генетычная здольнасць. Ці чалавек нараджаецца здольны, ці не здольны карыстацца сілай. Генетычная нават? Генетычная, мабыць, не самае лепшае слово, таму што гэта не гарантавана. Гэта не як у джедаяў у «Звёздных войнах». Калі у цябе там бацькі джедаі, то і дзіцё будзе джедаем. Там же гэта на клетачным узроўні праз мітахондрыі, ці як яны называліся, перадавалася. Гэта, да, так. Тут па-іншаму. Але я пра тое, што вось калі нарадзіўся са здольнасцю карыстацца сілай, то будзеш. Калі адраджэння гэтага няма, то ўжо... То бок набыць нельга. А ці можна ўзмацніць без артефактаў, развіць, зрабіць больш, чым дано? Так, гэта рэдка і гэта складана, і выпадкаў, калі гэта ўзмацнялася, было не шмат. Нашмат лягчэй зрабіць наадварот, адрэзаць чалавека ад сіл. Гэта, напрыклад, тое, што рабілася з мужчынамі звар'яцеўшымі ад псоты сілы, якую наклаў цём. Так, аб гэтым паговорым уже, калі будзем размаўляць пра таймлайн. Зараз павяртаемся да эпохі. Эпоха легенд, росквіт сілы, тэхналагічнае грамадства, все круто. Потым нешта адбываецца, пра што мы паговорым, і надыходзіць эпоха сучаснасці для нас, як для чытачоў. Яна же трэцяя эпоха. Так. Чым яна адметна? Она адметна тым, што людзі, цывілізацыя перажыла поўны калапс і адкацілася амаль што назад у каменны век. І калі мы кажам поўны калапс, гэта не проста там нейкая ядзерная вайна, гэта праз гэтую энергію пераўтварэння рэчаіснасці, калі мара змянілі сушу, а суша змяніла море, я так разумею. Не столькі рэчаіснасці, сколькі планеты. То бок гэта фізічная катастрофа на планеце. Фізічная катастрофа, якая адбылася з-за злоўжывання сілай. Але нехта застаўся жыць. Але нейкі адсотак людзей перажыў гэтую катастрофу, усе гэтыя катаклізмы. Розныя часткі свету былі больш ці менш пастрадалі ад гэтай вайны сілаў, якая ўсё гэта называецца зламанне сусвету. Гэты івент. І вось зламанне сусвету, яно адбывалася з рознай канцэнтрацыяй у розных частках сусвету. Не 10 людзі выжылі, але ім патрабавалася амаль усё адбудоўваць з нуля. Можна сказаць, перажылі толькі некаторыя артефакты, перажылі гэтую катастрофу. Ні гарады, ні страны, ні нават кантыненты яе не перажылі, ўсё перамяшалася. Добра. Пра разлом сусвету таксама далей паразмаўляем. Зараз вяртаемся да базы сусвету. Зразумелі, ёсць эпохі, ёсць кола, гэтае кола там круціцца за кошт энергіі. Што такое вялікі ўзор? Ён там паўсюль у гэтым апавяданні упамінаецца, што гэта такое? Вялікі ўзор — гэта вельмі цікавая канцэпцыя. Гэта тканіна судеб усяго жывога і нават усіх рэчаў, якія існуюць у рэчаіснасці. Нават не толькі людзей, усяго. Уся рэчаіснасць, яна, калі яна рушыцца праз час, судьбы розных рэчаў людзей, жывёл пераплятаюцца, і вось гэтыя все перапляценні судеб, яны фармуюць гэтую тканіну. І кажуць таксама, што кола часу — гэта не кола, якое вязе нейкую цялегу, гэта кола, якое пляце у нейкім ткацкім станке гэтую тканіну рэчаіснасці. І вось гэтая тканіна рэчаіснасці, гэта і ёсць вялікі ўзор. Чаму яна так... Нават не чаму яна важная ў гэтым сусвеце, а ці гэта тканіна як-небудзь адлюстроўваецца ў фізычным міры, у якім жывуць нашы героі? Ці яны як-небудзь з ёю ўзаемадзейнічаюць напрямую?
Так, напрыклад, гэтая самая тканіна гэта тое, праз што карыстальнікі сілы дакранаюцца да сапраўднай крыніцы сілы. То бок ёсць месцы ў сусвеце, дзе гэтая тканіна больш тонкая, і там лягчэй дакрануцца, ёсць месцы ў сусвеце, дзе да сілы дакрануцца ўвогуле няма, таму што тканіна там такой структуры, што ніяк атрымліваецца такая мембрана паміж крыніцай і кіроўцамі сілы. Так. Окей. Гэта адзін з прыкладаў. Давай далей двигацца. У сусвеце там ёсць цыклічнасць. Гэта кола, яно круціцца, і, што важна, атрымліваецца, сусвет не мае ні пачатку, ні канца. Таму што эпохі змяняюцца адна адной, і потым у якісьці момант сёмая змяняе першую. Напэўна, так. Гэта так, пра гэта, напэўна, не пішуць, але мы разумеем прыкладна так. Разумеецца так. Ці правільна я скажу, што і душы у гэтым сусвеце яны як бы умацаваны, то бок новыя душы з нейкага звонку не прыходзяць, а тыя, што існуюць, яны просто з эпохі ў эпоху пераходзяць там з аднаго увасаблення ў другое. Можна і так казаць, так. Я не ведаю, нідзе не бачыў нагадання пра то, што гэтая сістэма замкнутая, то бок душы не могуць зусім знікнуць ці з'явіцца нанова, але так, душы пераходзяць адна ў другую, там ёсць шмат прыкладаў. Смог гэта не адзіны прыклад таго, як людзі рэінкарнуюцца, па сутнасці. І выцякаючае з гэтага, у іх няма канцэпцыі раю і ада. Няма. І таксама атрымліваецца, што і рэлігіі як такавое, акрамя веры ў кола, там таксама няма ў сусвеце. Так. Я маю на ўвазе рэлігіі як веры ў нешта звышмагутнае, што зрабіла ўсё і ўся. Ці ёсць яна? Ёсць творца. Творца — гэта некая істота ці сутнасць, якая зрабіла ўсё. Зрабіла кола, зрабіла тканіну, зрабіла весь сусвет. То бок Бог у іх ёсць. Першы пачатак усяго. Але гэты творца не з'яўляецца нейкім актыўным актарам. Не з'яўляецца актарам у ўсе гэтай гісторыі. Ён зрабіў і ўсё. Я просто не зразумеў, чаму шмат хто піша, што ў сусвеце няма рэлігіі, калі тут ёсць і кола часу, як у будызме, і творца тут ёсць, і нават там мы далей будзем размаўляць, ёсць нейкія арганізацыі, якія вельмі падобны да рэлігіёзных. Так, безумоўна. І ў розных краінах свету усе гэтыя канцэпцыі кола, творцы і ўсяго іншага, яны набываюць вельмі розныя формы, больш ці менш рэлігійныя, але рэлігія там безумоўна ёсць. Все, адзначылі, рэлігія ёсць. Давай далей ісці. Далей. Матрыархат, вельмі адметная рыса, і тое, за што хейцяць серыял тых, хто яго не глядзелі. Яны кажуць: там павестка, жанчыны ўсё робяць, мужчыны ніхто. Я магу тут адразу сказаць, што там ёсць гэтая павестка, але так атрымалася, што просто мы жывем у той час, калі гэта ўспрымаецца як павестка. Тут трэба зразумець, што твор пісалі, калі гэтай павесткі не было. І менавіта праз гэта ў серыяле гэта не глядзіцца як павестка. Ты не бачыш там нейкую капітан Марвел, якая ўсіх раскідвае, самая вышэйшая істота, напрыклад. Ты там бачыш вельмі натуральна убудаваны нават не матрыархат, а роўнасць жанчын і мужчын. Можаш распавесці, як гэта збудавана ў ходзе часу, у чым адлюстроўваецца, у чым праяўляецца? Па-першае, крыху спойлераў, абгрунтаваць, чаму так атрымалася, што ў некаторых народаў ці ў некаторых суполак ёсць такі матрыархат, без таго, каб растлумачыць, што было з паламаннем свету, цяжка. Але калі так вельмі шырока маляваць, у сусвеце кола часу ёсць краіны з матрыархатам, ёсць краіны з патрыархатам вельмі жорсткім, ёсць краіны, дзе роўнасць, дзе і тыя, і другія, і мужчыны, і жанчыны маюць аднолькавыя правы, аднолькавыя магчымасці да ўлады. Ёсць культуры, дзе па сутнасці дуальная ўлада паміж мужчынамі і жанчынамі. Мужчыны і жанчыны адказваюць за розныя аспекты жыцця, але паміж імі ёсць, напрыклад, тыя ж аелі, у іх няма матрыархата. У іх кожным кланам кіруе мужчына. Але іхнія кіроўцы сілы, іхнія жанчыны адказваюць за частку жыцця
і вырашаюць нешта паралельна з мужчынай. Тады давай тут невялічкі спойлер да далейшай размовы дададзім. Ці правільна я разумею, што ў эпоху легенд, у мінулым ці квітнейшым будучым, таму што кола яно ж все крутіцца, была роўнасць. Цалкам роўнасць. Цалкам роўнасць, так. Але пасля развалу міроў, і чаму ён адбыўся, мы паговорім, мужчыны-кіроўцы былі забаронены шмат дзе. Так. Ці увогуле паўсюль. Таму што спойлер выключэннямі. Без выключэнняў. З выключэннямі. І так адбылося, таму што менавіта праз мужчын адбыўся разлом сусвету. Так. Як праз актараў. Як гэта адбылося, крыху далей. І менавіта праз гэта мы бачым нешта падобнае да матрыархату, таму што жанчыны могуць накіроўваць, а кіроўцы сілы, яны вельмі моцныя. Так, але ёсць культуры, дзе вось гэтая магчымасць жанчынаў карыстацца сілай, яны за гэта пераследуюцца, напрыклад. І таму гэта менавіта таму, што яны могуць рабіць нешта, што не можа зрабіць нехта іншы, іх за гэта пераследуюць. І таму іх за гэта баяцца. Таму што гістарычна так, мужчыны-кіроўцы звар'яцелі, злапаламалі сусвет, але шмат у якіх народаў любы кіроўца сілы, гэта нехта, хто патэнцыйна можа зламаць сусвет. І праз гэта, напрыклад, белаплачнікі з'явіліся, пра якіх мы размаўлялі. Яны з'явіліся не праз гэта, але праз гэта яны пачалі пераследаваць жанчын кіроўцаў сілы. Добра. Гэта наконт матрыархату. І тут таксама трэба адмеціць, мы далей паразмаўляем пра тое, хто такія кіроўцы, хто такія айседа і хто такія стражнікі. І тут трэба сказаць, што як для мяне вельмі прыгожа паказана, як мужчыны могуць дапамагаць жанчынам, нават у мадэлі, калі жанчыны яны шмат магутнейшыя, чым мужчыны. Это вельмі прыгожа. Таму толькі за кошт гэтай гісторыі паміж Марэйн і забыў, як звалі яе стражніка. Так, Іланам я, напэўна, глядзеў серыял, таму што гэта было у кнізе гэта яшчэ прыгажэй. І гэта іх гісторыя вельмі складана, гэты трохкутнік паміж Ланам, Найнів і Марэйн, яна вельмі цікавая, вельмі прыгожая. Так. Добра, з матрыархатам разабраліся. І апошняе, што трэба прагаварыць, гэта тое, што ў сусвеце кола часу існуе не адзін фізычны мір, у якім адбываецца ўсё, што мы бачым. Існуе, як мінімум, я налічыў 4 міры. Там іх шмат, напэўна. Шмат і не ўсе 100% фізычныя. Так, давай тады распавядзі, якія там яшчэ ёсць міры, навошта яны існуюць. Так, з чаго мы пачнем? З таго, што ёсць штучныя міры, якія вытвараюцца... Пачнем з гэтага. Пачнем з сусвету мараў. Гэта Теларан-Ріод, у арыгінале, ці сусвет мараў. Гэта сусвет, у які можна трапіць праз сон, але не всякі сон, гэта ты трапляеш у гэты сусвет. Гэта такі, калі ты спіш, ты трапляеш у сваю такую кішэню прыватную гэтага міра сноў, але ёсць глобальны мір сноў, які аб'ядноўвае все гэтыя кішэні ў адно. І людзі, якія могуць патрапляць у гэты сусвет, яны ў гэтым сусвеце могуць размаўляць, яны могуць нешта бачыць, яны могуць пераходзіць з месца на месца. Гэта тыя самыя такі не зусім фізічны сусвет, які тым не менш мае ўплыў, і ён звязаны з рэальным сусветам, з рэчаіснасцю. А вось гэтыя людзі, якія могуць са сваёй кішэні выходзіць, гэта дрімволкеры, так? Так, гэта... Ну, і то, калі ты дрімволкерам з'яўляешься, ты можаш хадзіць па снах не толькі сваіх і другіх людзей, і нават размаўляць там з імі. Так. Што цікава, я хацеў дазнацца. І нават уплываць на рэчаіснасць нейкім бокам. У гэты сусвет толькі людзі могуць трапляць, ці іншыя істоты, якія ёсць у гэтым міры, таксама трапляюць у сусвет сноў? Што мне вельмі падабаецца, тое, што істоты, якія там амаль што адчуваюць сябе як дома, гэта ваўкі. То бок ваўкі гэта такія асаблівыя жывёлы, якія маюць вельмі простую сувязь з гэтым сусветам мараў, і нават могуць пераскокваць паміж ім не калі яны спяць, а вось у рэчаіснасці. Быў такі момант у серыяле, ці можна нагадаць, ці не, у другім сезоне.
Да, ну давай, ён это адзін з незразумелых момантаў, таму давай, это будзе адказ на пытанне. Калі Перын заходзіць у хату і бачыць, што там нейкая сям'я нешта там размаўляе, ён спрабуе размаўляць з імі з усімі, а потым разумее, што акрамя яго ніхто гэтага не бачыць. Гэта не перадбачанне было? Я думаў, што ён такім чынам бачыў мінулае. Ён такім чынам бачыў адлюстраванне мінулага ў сусвеце сноў, у сусвеце мараў. Вау. Гэта не проста зразумець. І другі гэты воўчы брат, які Эляес, які яго вучыўся му гэтаму, з яго яшчэ прыкалоўся і сказаў: ты ведаеш, гэта карысна ўвогуле ведаць, дзе рэчаіснасць, а дзе ілюзія. Таму што ён себе паводзіў так, нібыта гэта рэчаіснасць, і не разумеў, што ён бачыць адлюстраванне мінулага гэтай рэчаіснасці ў сусвеце мараў. Я праз серыял ніколі б не дагадаўся, што гэта таксама той самы мір мараў, які мы бачылі там яшчэ ў другіх момантах. Ну, справядлівасці радзе трэба казаць, што гэта той момант, калі Перын яшчэ сам гэтага не разумее, таму што ён толькі-толькі намацоўвае гэтыя свае здольнасці воўчага брата. Якія яшчэ міры? Так, ёсць так называемыя міры люстэркі. То бок Джордан таксама нагадвае, што ёсць розныя паралельныя рэчаіснасці, якія адрозніваюцца тым, што недзе ў той рэчаіснасці нешта адбылася па-іншаму, і такая альтэрнатыўная ветка часу сфармавалася. Там нават існуе многаміровая канцэпцыя, можна так сказаць. Так. Ну, то бок, у Джордана канцэпцыя часу таксама многаміровая, што развілкі ў падзеях, у таймлайнах яны фармуюць, у кожную момант яны фармуюць новыя міры паралельна. І нейкія з гэтай міров уходзяць вельмі далёка, напрыклад, там есть недзе яны трапляюць у міру, якім людзей зусім не засталося. Нічого сабе. Таму што там неяк так адбыліся падзеі, ну чалавецтва не выжыў. І там пусты зусім мір, там нікога няма, нічога жывога, зусім пусты. Тыя ж самыя матэрыкі, тое ж усё, але нікога няма. Напрыклад. Наконт люстэркавых міроў тут хочу запытаць, ці яго я бачу ў серыяле. Тут адразу скажу, што ў серыяле ёсць 4 галоўных героя, 4 юнака, якія жылі там у адной вёсцы, і вось вакол іх усё закручваецца. Гэта Рэнд, гэта Эгвейн, гэта Мэт, Перін, а яшчэ 5-я мудрая, про якую мы таксама паговорым, Найниф. І вось адна з гераінь Эгвейн, яна кіроўца, гэта адразу сказано ў серыяле. Яна ў нейкі момант попадае падчас аднаго з іспытаў, трапляе ў мір, дзе ў яе ўсё другое. Вось, так. І гэта быў іспыт, калі яна становілася Айс Седай, про іх мы таксама паговорым. Так. Гэта быў люстэркавы мір, ці гэта было нейкае... Гэта быў найбольш яркі прыклад люстэркавага сусвету, так. Все, гэта люстэркавы сусвет. Я яшчэ чуў, што у коле часу ёсць сусветы, якія цалкам ці то выдуманыя, ці то зробленыя для нейкіх іспытаў, ці мо я паблытаў нешта? Зробленыя, напрыклад, пуці, шляхі. Шляхі гэта штучны сусвет. Шляхі гэта штукі, праз якія можна хутка пераходзіць па міры. Мы таксама пра іх паразмаўляем. З адной кропкі міра ў другую так. Ты пераскокваеш праз гэты штучны сусвет, у якім дыстанцыі карацейшыя і час рухаецца з іншай хуткасцю. Таму ты можаш, правёўшы там 3 дні ў гэтых шляхах, у рэальнай рэчаіснасці праз дзень апынуцца ў нейкім іншым месцы. О, прикольно. А ў серыяле гэта было незразумела. Я думаў, што там толькі памеры меншыя. Ну і там і час рухаецца па-іншаму, ну і там ёсць іншы нюанс. І цікава, што гэтыя сусветы зрабілі ў час легендаў Айс Седай для агіраў. Каб агіры маглі перасоўвацца паміж сваімі прытулкамі. Пра гэта падрабязна далі, таму што там шмат чаго пра агіру. І яшчэ калі я рыхтаваўся, я знайшоў некалькі дзіўных істот, эльфіны і эльфіны, і сказано, што яны таксама ў сваім нейкім асобным сусвеце знаходзяцца, Сіндол. Дакладней, яны маюць да яго дачынення. Яны з ім знаходзяцца. Гэта цікавы сусвет. Я не ўпэўнены, што гэта дакладна люстэркавы сусвет. Гэта нешта такое на паўдарозе паміж люстэркавым сусветам і сусветам мараў. Таму што гэта сусвет, які мае нейкія свае законы, не зусім фізічныя. І бліжэйшая аналогія гэта сусвет эльфаў у еўрапейскай міталогіі. Не эльфаў, толкінскіх эльфаў, а эльфаў
ось тых самых, якія маглі скрасці дзіця, і потым гэтае дзіця там вырастае ў эльфаў і звяртаецца ў нармальную рэчаіснасць, там таксама там час ідзе па-іншаму, там совсем па-іншаму працуе магія і так далей. Так, а пра гэты сусвет шмат чаго ў кнігах напісана? Не шмат, і большасць за ўсё у пазнейшых кнігах. То бок першыя кнігі там нават не ўзгадваецца. Там толькі ўскосна згадваецца, напрыклад, ёсць дзіцячая гульня там кшталту шашак, называецца «Лисицы и змеи». «Лисицы и змеи» — это эльфины и ильфины. Давай тогда, может, одразу до істот перейдем. І калі мы ўжо эльфінаў і ільфінаў узгадалі, то можаш распавесці, што гэта за істоты, чым яны адметныя? Эльфіны і ільфіны — гэта дзве расы, якія пануюць у гэтым сусвеце сіндоў, якія маюць шмат суперздольнасцяў, якія, дарэчы, адна з іх здольнасцяў, наколькі я памятаю, тое, што яны бачаць наскрозь час. Час наскрозь? Ну, то бок яны вось як у Дзюне гэты, як яго? Муаддіб. Зразумелі, так. Муаддіб. Як у Дзюне Муаддіб, які бачаць усе рэчаіснасці і ўсе мажлівасці адначасова. Вось у іх такая ёсць здольнасць, і таму яны могуць даваць там парады, прароцтвы, рабіць гэтак далей. Як у фільме «Прыбыццё», калі хто глядзеў. Як у фільме «Прыбыццё», калі хто глядзеў ці чытаў. Так, напрыклад. Вось, таму гэта такая вельмі асобная рэч, вельмі іншая ад усяго ў гэтым сусвеце. Я чаму пра іх пытаюся, таму што я калі пра іх чытаў, мне падалося, што яны такія раялі ў кустах у гэтым сусвеце. Ну, тыпу, што яны настолькі магутныя, што яны могуць любую сітуацыю проста перагнуць у адзін ці ў другі бок, у які трэба аўтару. Яно так не выглядала? Не зусім так. Яны не ўмешваюцца ў гэтую рэчаіснасць, але яны могуць звычайна праз інфармацыю неяк паўплываць. То бок яны могуць камусьці з герояў, там ёсць нават прыклады, я не буду іх нагадваць, каб не спойлерыць, ёсць прыклады, калі яны аднаму з герояў даюць пэўныя веды ці пэўную інфармацыю, якая вельмі там праз 2 раманы апыняецца, што гэта інфармацыя была вельмі істотная для таго, каб адбыліся падзеі нейкія, якія будуць рашаючымі для ўсяго сюжэту. У серыяле мы іх бачылі? Ці іх праявы? Не памятаю, я думаю, што не. Я просто чаму пытаю, я памятаю там ці ў першым, ці ў другім сезоне была дзяўчына, якая бачыла будучыню. Гэта ніяк не звязана? Гэта не звязана. Адзінае, што мы бачылі, у апошнім сезоне там было зеркало. У Кайріене, там, дзе Марэн, мне падаецца, там глядзела ў нейкае зеркало. Гэта было спецыяльнае зеркало, якое дазваляе перайсці ў сіндом. Але яно настолькі ўскользь было паказана. А яно было вельмі ўскользь паказана, але вось гэта ёсць там, я не памятаю, 2 ці што зеркало на ўвесь сусвет, якія пазваляюць, адно зеркало пераходзіць да эльфінаў, другое да ільфінаў, нешта такое. То бок ёсць такія спосабы перайсці ў іх сусвет, вельмі няпростыя, і з гэтым будзе звязаны вельмі такі доўгі сюжэт у пазнейшых раманах, але пакуль што гэта так, затраўка. А эльфіны і эльфіны, яны да нас сусвет прыходзяць самі? Не, насколькі я ведаю, ніколі. Окей. Давай тады двінем далей па істотах. Самай главнай істоты творца, пра яго мы ўжо крыху прагаварылі, ён у міры не з'яўляецца. Ось ён ніяк. Просто легенда аб творцы, і ўсё, аб крэйтары. Але ў міры з'яўляецца яго супрацьлегласць. Гэта цёмны. Ці Dark One, ці Шайтан, што таксама цікава, Шайтан. Можаш распавесці, што за ён, як ён з'явіўся, як з'явілася гэта істота і чаму вакол яго так шмат закручваецца сюжэту? Лічыцца у мірапоглядзе гэтага сусвету, што цёмны існаваў заўсёды, яшчэ да стварэння сусвету творцай. Але калі творца стварыў сусвет, ён гэтага цёмнага запер у турму, каб ён у гэты сусвет не лез. І вось у эпоху легенд самыя магутныя седаі, якія рабілі такой advanced research, як зрабіць сілу яшчэ больш карыснай. І адна з праблем, якую яны спрабавалі вырашыць, тое, што мужчыны і жанчыны маюць доступ да 2 паловаў сілы, мужчынскай і жанчынскай, Саидар и Саидин и Саидар. Прывітанне і нянь. Менавіта так.
прывітанне інь-янь, якія маюць розныя абмежаванні, і ёсць пэўныя рэчы, якія можна зрабіць толькі праз камбінацыю некалькіх мужчын і некалькіх жанчын у адзінае кола карыстальнікаў сілы, якія разам робяць такія пляценні, якія магчымы толькі з камбінацыяй гэтых мужчынскай і жаночай паловы сілы. І вось Айседай і эпохі легендры спрабавалі пазбавіцца ад гэтага абмежавання і зрабіць так, як можна знайсці такую сілу, якая зможа рабіць усё за обе паловы. І яны адкрылі, што ёсць такая крыніца сілы. Яны не разумелі, што гэта за крыніца, але яны вызнашлі, што яна ёсць, і спрабавалі зрабіць да яе доступ. І яны прабурылі свідравіну праз тканіну рэчаіснасці, праз той самы узор. Праз узор, то бок яны зрабілі свідравіну праз узор, каб дакрануцца да гэтай новай сілы, якую яны назвалі сапраўдная сіла. Таму што яна там даступна і мужчынам і жанчынам і пазваляе рабіць увогуле ўсё. Але крыніцай гэтай сілы з'яўляецца цёмны, які можа кантраляваць, як і хто мае доступ да гэтай сілы. І ён гэты свой кантроль над тым, каб даваць ці не даваць гэтую сілу розным Айседае, заманіпуляваў імі і перацягнуў іх на сваю старану, прымусіў іх стаць сваімі слугамі. І праз гэта пачалася вось гэтая вайна цені, і ўсё астатняе, што скончылася паламаннем сусвету. Тут адразу пытанняў шмат у мяне з'явілася. Па-першае, мужчынская, жаночая пачатак сілы. Это атрымліваецца, што жанчыны і мужчыны могуць рабіць... Магія жанчыны-мужчын адрозніваецца ў нейкіх момантах. Так, вельмі адрозніваецца. І што не можа рабіць жанчына, можа рабіць мужчына і наадварот. Так. Гэта азначае, што ў трэцюю эпоху, калі мужчын сталі зачыняць, панавала жаночая частка энергія. Так. Так. Ці не праз гэта агульны фон энергетычны ён знізіўся ў трэцяй эпосе? Мабыць, гэта так не прагаворваецца нідзе, наколькі я памятаю, але гэта частка праблемы безумоўна. Так. Ідзем далей. Свердлавіна праз узор. Гэта не свердлавіна, я так разумею, у турму гэтага цёмнага. Гэта просто свердлавіна ў турму цёмнага. У турму. Там просто далей мы будзем размаўляць пра печаткі цёмнага, пра штукі, якія яго там стрымліваюць у гэтай турме. І я так разумею, што свердлавіна гэта не раўно у знішчэнні якогісьці печаткі. Гэта просто нейкі канал інфармацыйны, праз якой цёмны ўплываў ужо на другіх. Ну, гэтыя печаткі, гэта была такая спроба арыгінальнага цмока закрыць гэту свердлавіну і закрыць доступ, каб цёмны не мог дакранацца да нашай рэчаіснасці. Печаткі — это не тое, што зрабіў творца. Печаткі — гэта тое, што ўжо потым зрабілі. Печаткі зрабіў цмок. Так. І пытанне яшчэ такое. Ёсць творца, які стварыў увесь гэты сусвет. Ёсць цёмны, які таксама існаваў заўсёды, і там недзе пісалі, што гэта нейкае адлюстраванне, нейкая частка творцы цёмнага. Ну, можа быць так, не ведаю, можа не так. Чаму творца, калі ён зачыніў у турму, чаму ён сам і гэтага цёмнага і абратна не засунуў, калі там свердлавіна з'явілася? Чаму гэта легло на плечы істот фізычнага міру? Ну, таму што ўсё кладзецца на плечы істот нашага сусвету. Творца нас зрабіў, а далей жывіце як хаціце. І гэта такая вельмі складаная філасофская канцэпцыя. Фома Аквінскі, пэўна, яе распрацоўваў сярод хрысціянскіх філосафаў пра свабоду волі. Што творца не умешваецца, калі бы творца умешваўся ў жыццё ў рэчаіснасці, то гэта бы з-за гэтага бы канцэпцыі добра і зла страцілі бы сэнс. Таму што зла не можа існаваць, калі творца можа яго знішаць. Слухай, але добра, тут зразумела, але з другога боку там прагаворваецца, у творы прагаворваецца, што кола яно круціцца, і што там у нейкай эпохі цёмнага няма, потым ён з'яўляецца, потым яго трэба спыніць, і потым, напэўна, будуць нейкія эпохі стабільнасці, і потым всё зноўку
Так. Падаецца, калі просто нічога не рабіць, і кола ж все роўна правернецца, і все роўна зноў наступе будзе эпоха легенд, і все будзе добра. А з другого боку, вось ёсць гэты люстэркавы сусвет, у которым чалавецтва не выжыла. І все, далей кола круціцца на пустую у гэтым таймлайне. Без чалавецтва. Без чалавецтва. То бок на кола можна кола-то застанецца, а застануцца ли людзі? Гэта... Бок полны праварот кола не азначае, што ўсё прыйдзе ў тую же кропку. І оно не будзе ідэнтычным. Так. Зразумела. Будзе такая ж эпоха, але ўсё будзе новае. Ну, вось гэтая думка са свабодай волі, она вельмі добрая. Нават вось не думаў пра яе, калі рыхтаваўся. Гэта круто. Тень. І што гэта ўвогуле такое? Я так разумею, тень гэта ў гэтым сусвеце адлюстраванне нейкай сілы, якая падтрымлівае цёмнага. Не сіла, а супольнасць, там істот всего астатняга. Можна так сказаць. Можна сказаць, што тень гэта праекцыя волі цёмнага, потому што у адрозненне ад крытворцы цёмны не мае такіх забабонаў пра ўмешанне ў жыццё рэчаіснасці. Наадварот, ён актыўна спрабуе ўмешацца і завалодаць гэтай рэчаіснасцю. І яго вось гэтая злая воля, гэта і есть тень. І яна уплывае на ўсё. Яна як жалезны занавес, які кладзецца на ўсю рэчаіснасць зверху, а не збоку. Так. І так вось уплывае. І калі ён праз гэтую сваю свідравіну пачынае прабівацца, то гэта адчуваецца па ўсім сусвеце. Больш за ўсё у геаграфічнай лакацыі гэтай свідравіны, гэта Шайл-Гул. Але па ўсім сусвеце гэта таксама адчуваецца. А навошта наогул цёмнаму захватваць сусвет? Ну, выйшаў з тюрьмы сваёй і гуляй далей, навошта табе сусвет весь? Навошта яго ўвогуле закавалі? Ніхто не ведае. Можна дагадвацца, што ён хоча гэты сусвет зусім знішчыць і зламаць кола. Ага. Так, зразумела. Тень. У серыяле ёсць момант вельмі незразумелы, і можа ён потым будзе як-то пра яго распавядуць падрабязней, але мне ўжо хочацца зразумець. Там ёсць момант, дзе героі трапляюць у горад, у згублены горад, я не памятаю, як называецца. Так. Шадар-Лагот. Шадар-Лагот, так. І ў гэтым горадзе ёсць прям тень. Вось насамрэч тень, якая вось паўзе такая тень па ўсім, што ёсць, і там ўсё знішчае. Гэта вельмі цікавая гісторыя з кніг, якая зусім не растлумачваецца ў серыяле, і калі яна ўжо не растлумачана, я падазраю, што яна і не будзе растлумачана, таму я ёй распавяду асобна. Добра. У кнігах яна распавядаецца. Пра яе мы пагаворым, калі будзем размаўляць пра... У мяне ёсць там пытанне пра тень. І тут адразу адметім, што гэта вось не тая тень, пра якую мы зараз размаўляем. Гэта не тая тень, якую накладае цёмны на сусвет. Гэта лакальная тень гэтага горада. У яе ёсць свая гісторыя у гэтай тені Шадар-Лагота. Агонь. Рушым далей. Ёсць яшчэ такія людзі, зараз мы ўжо пераходзім да людзей, як заняпадныя ці занядбаныя, Forsaken, так? Forsaken. І ёсць уладары жаху. Гэта прыспешнікі цёмнага, я так разумею. Ёсць яшчэ таксама Dark Friends, сябры цені. І Dark Friends. Вось распавядзі пра гэтыя кагорты людзей, хто яны такія. Гэта ўсё цалкам людзі, якія працуюць на цёмнага наўпрост ці не наўпрост. Гэта розныя градацыі. Сябры цені, Dark Friends, гэта любыя людзі, якія працуюць на цёмнага, нават не карыстальнікі сілы. Dreadlords ці спадары жаху, гэта карыстальнікі сілы, якія перайшлі на сторону на бок цёмнага падчас эпохі легендаў. І іх так называлі. Эліта з іх, абраныя некалькі, яны себе называлі абраныя, так і называлі The Chosen. Гэта тыя, каму цёмны даў доступ да сваёй гэтай цёмнай сілы, адзінай сілы. Так. І калі яны себе называлі абраныя, то усе астатнія іх называлі наадварот занядбаныя. Все, зразумелі. Гэтыя занядбаныя, іх засталося пад канец вайны цені, іх засталося 13, і гэтыя 13 занядбаных былі запіханы ў гэтую свідравіну і запечатаны тымі самымі печаткамі, якія стрымлівалі цёмна. Ну, таму што яны самыя моцныя яго прыхільнікі па факту былі ў свеце. Так. Распавядзі яшчэ такі момант, калі мы ўжо размаўлялі пра сілу і пра адзіную сілу і пра сапраўдную сілу. Я так разумею, у нармальным стане сусвету не можа быць сапраўднай сілы, не можа быць сілы, якая бы аб'ядноўвала і жанчын і мужчын. Яна заўсёды нясе нейкае зло ад цёмнага.
Так. І гэта не асобная яна асобна ідзе гэтая як гэта спытаць, бок цёмны бярэ просто мужчынскай і жаночая пачатак сілы аб'ядновае, аддае гэта як сваю злобную сілу сапраўдную, ці гэта асобная нейкая сіла, вось гэта распавядаецца ці не распавядаецца? Ну, не особо гэта растлумачваецца, і маё разуменне такое, што жаночая і мужчынская стороны сілы гэта як палярызацыя свету. То бок мужчыны і жанчыны, калі яны праз сябе прапускаюць гэтую сілу, яна выходзіць з рознай палярызацыі у залежнасці ад гендеру чалавека, які ёю карыстаецца. А адзіная сіла, якую дае цёмны, сапраўдная, так, сапраўдна, яна якую палярызацыю не праходзіць, ён пхае гэтую сілу наўпросту рэчаіснасць у абыход таго чалавека, які яе каналізуе. Ну, не в абыход, але неяк так. І таму яна, з аднаго боку, яе можна фармаваць у такія самыя пляценні, яны будуць болей моцнымі і болей гібкімі, таму што яны могуць камбінаваць магчымасці абоіх старон, жаночай і мужчынскай старон сілы. Але яны уходзіць гэты свет праз цёмна. І таму ён мае поўны кантроль і можа там камусьці са сваіх занядбаных, які там нечым правініўся, взяць і перакрыць гэты доступ да гэтай сілы вось такой. А калі перакрыў доступ, то яны ўжо не маюць доступу і да звычайных? То яны могуць толькі звычайнай сілай сваёй мужчынскай ці жаночай карыстацца. Там ёсць такі цікавы момант, мы яго, напэўна, будзем яшчэ кранаць, але ўсё ж такі, калі кіроўцаў адрезаюць ад сілы, то яны там адчуваюць такі занепад, што нават сканчваюць. Яны гэта не перажываюць, па сутнасці. Не перажываюць. Калі занядбаных адрезае цёмны ад сваёй крыніцы, іх таксама такое адчуванне? Ці яны спакойна просто выкарыстоўваюць там мужчынскую жаночую? Іх калбасіць яшчэ больш. Яшчэ больш. Окей, нармальны такі павадок. І апошняе пытанне пра цёмнага ўсё ж такі хацеў да людзей перайсці. У творах цёмны калі-небудзь увасабляў сваю фізычную форму ў гэтым міре? Ці гэта больш такая метамарфозная істота? Амаль што. Вось ён амаль што здолеў гэта зрабіць у час апошняй бітвы. Все, зразумеў. Але в апошняй бітве, чым скончыцца апошняя бітва, даведаецеся ў апошнім рамане цыклу. Давай рушыць да людзей. Ну, ёсць людзі, гэта класна, гэта круто. Людзі пануючая раса, можна так сказаць. Так. Сярод людзей, як мы сказалі, ёсць накіроўцы сілы, тыя, хто могуць кіраваць сілу, накіроўваць. Сярод іх, я так разумею, самае галоўнае ў трэцюю эпоху гэта Айс Седай. І ў эпоху легенд іх таксама былі Айс Седай. Ну, у той частцы свету, у якой адбываюцца падзеі, так. Што гэта, хто гэта такія Айс Седай? Гэта ўсе, хто могуць кіраваць сілу, ці гэта нейкія асобныя людзі? Хто это такія? Ці гэта ордэн? Што гэта такое Айс Седай? Ну, у трэцюю эпоху Айс Седай гэта жанчыны кіроўцы сілы, падпарадкаваныя белай вежы ў горадзе Тарвалон. Ты кажаш, падпарадкаваныя белай вежы? Так. А што такое белая вежа? Пра серыял я падумаў, што белая вежа гэта проста вежа, яна насамрэч белая, у якой жывуць Айс Седай гэтыя. Так, яны яе пабудавалі у першае стагоддзе пасля паламання сусвету, выжыўшыя жанчыны Айс Седай сабраліся і вырашылі пабудаваць гэтую вежу, нанялі агіраў, дарэчы, якія яе пабудавалі, таму што звычайныя людзі не маглі б такое пабудаваць. Агіры — это яшчэ адна раса, вельмі важная. Ну, гэта адзіная раса, якая існуе ў гэтай рэчаіснасці, акрамя людзей. Якая, ну, пра іх можна асобна размовляць. Дарэчы, яны пабудавалі гэтую вежу, і яны пачалі падпарадкоўваць сябе ўсіх жанчын, якія могуць карыстацца сілай на гэтым кантыненце. На гэтай частцы гэтага кантинента, таму што ёсць яшчэ такі хрыбет гор вайна, спіна міру, спіна сусвету, Spine of the World, за якім ёсць шмат якіх зямель, якія не падпарадкоўваюцца белай вежы. І там у іх сваі карыстаўцы сілы, якія называюцца па-іншаму, і там шмат чаго яшчэ. То бок арганізацыя, якая сочыць за ўсімі жанчынамі, якія накіроўваюць. І мужчыны. І мужчынамі. І займаецца тым, што мужчын гэтых знаходзіць і адразае ад сілы, пакуль яны не пачалі ламаць сусвет наново. У эпоху легенд, у мінулым, таксама ж былі Айс Седай. Так, не было белой вежы, Айс Седай былі. Это была глобальная арганізацыя, і там не было такой жорсткай іерархіі, якая існуе ў белай вежы. Гэта было больш, ну, як у Стартрэку. Людзі, грошай няма,
ўсё ёсць, людзі працуюць за рэпутацыю. Хто мацнейшы, хто больш разумнейшы, хто больш там дасведчаны айседай, той карыстаецца найбольшай павагай. І вось за гэтую павагу яны там і канкуравалі больш за ўсё. Давай зараз пра трэцюю эпоху. У трэцяй эпохі ў серыяле мы бачым, што айседай яны ёсць розных каляроў. Што за градацыя па калярах такая па колерах? Гэта суполкі, якія маюць розныя спецыялізацыі. Зноў-такі у эпоху легенд іх было шмат, там, мабыць, сотні. Пасля фармавання белай вежы, в белую вежу сфармавалі 12 гэтых суполак, якія называюцца аджа. Потым зараз іх засталося толькі 7. 7 розных колераў, якія маюць розныя спецыялізацыі. Карычневыя спецыялізуюцца на зборы ведаў, зялёныя гэта баявы аджа, яны спецыялізуюцца на баявой магіі. Сінія гэта такія палітычныя актывісты, якія змагаюцца за волю і справядлівасць. Ну і гэтак далей. Чырвоны аджа займаецца тым, што ловяць мужчынаў, якія могуць карыстацца сілай. Тут цікавы момент, ты сказаў, што іх засталося 7 гэтых органаў, структур. Я ў цябе не запытаў, а колькі часу прайшло пасля пачатку трэцяй эпохі вось да падзеі у галоўных падзей? Падаецца 1003 гадоў. 3000 гадоў? То бок гэта ўжо канец эпохі. Так, это ўжо канец эпохі. Канец эпохі, так. Пэўна ж пасля таго, як будзе апошняя бітва, будзе новая эпоха. Таму што гэта апошняя бітва... Ёсць жа легенда, што адраджоны цмок паламае мір нанова, каб яго пачыніць. Все, цяпер мне зразумела, чаму яна кажа, што эпоха легенд была 3000 гадоў таму. То бок за 3000 гадоў структура айседай змянілася з 12 да... А вось мы шмат чаго ў серыяле бачылі пра эпоху легенд, шмат чаго там казалі, а ў самім творы ці шмат чаго распавядаюць пра гэтыя 3000 лет ужо трэцяй эпохі, што таксама мінулым з'яўляецца. Так, там вельмі прапрацаваная гісторыя, якую можна пачытаць. Ёсць добрая кніжка, такі кампаньён, называецца «Сусвет міра, сусвет кола часу». І там вось паўкніжкі гэта гісторыя усяго гэтага распавядаецца, там шмат чаго там вось менавіта трэцяй эпохі, все, што адбывалася пасля зламання свету. Так, зразумела. Вяртаемся да айседай. У айседай ёсць галоўная кіруючая, я так разумею. Так. Ці гэта не галоўны кіруючы, там гэта называецца пасата Мерлін, наколькі я зразумеў серыялу. І тут не зразумела, пасата Мерлін гэта жанчына, якая кіруе, ці гэта пасада, якую займае жанчына і праз пасаду... І тое, і другое адначасова. То бок гэта пасада, і жанчыну, якая займае гэту пасаду, так і называюць. The seat, пасад. Пасада Мерлін, ці проста пасад, коротка. Так, ага. Гэта як железным троном. Ці проста Мерлін. Добра. Я так зразумеў, што Амерлін гэта званне, оно пайшло яшчэ з эпохі легенд адкульсьці. Мабыць. Ніхто дакладна не ведае. Ну окей, там спасылачка просто была да кальца Тамерлін, якая існавала ў эпоху легенд. Так, гэта адзіная спасылка, якая дае нагоду думаць, што гэта пайшло адтуль, таму што гэта кальцо Тамерлін нагадваецца, дарэчы, прынамсі, адзін толькі раз, што яно існавала ў час легенды, што яно нешта такое вялікае значыла. І тое, што салушна Тамерлін і Амерлін, дае нагоду думаць, што ад гэтага кальца і пайшла назва пасады Амерлін. А гэта кальцо, хутчэй за ўсё, і было адным з гэтых артефактаў, якія Тер Ангріал, ці не? Ніхто не ведае. Ведаюць, што... Яно змякі нагадваецца, што было такое кальцо. Всё, нічога пра яго больш не ведомо. Давай вернемся да пасады Амерліну. Амерлін, там і ў серыяле бачна, што ў яе ёсць яшчэ рытуальныя рэчы, ці не рытуальныя, не ведаю, ось як скіпетр і що там, махала, не памятаю. Ну, карацей, у яе ёсць хустка нейкая, так, па якой можна вызначыць, што гэта Амерлін. Хустка — это нібы уніформа. Это просто форма. У кожнага аджа хустка свайго колеру, а у Амерлін хустка усіх колераў. Гэта так адзначае, што яна над усімі аджа стаіць. Так, але яшчэ ёсць жезл вельмі цікавы. У іх ёсць жезл, гэта адзін з артефактаў Тер Ангріал, якія засталіся з эпохі легендаў. Таго, хто на ім дае прысягу. То есть тое, што ты абяцаеш рабіць ці не рабіць на гэтым жезле,
ты фізічна потым не зможаш гэта парушыць. У кніжкі неяк распавядаецца, што адбываецца з чалавекам, калі ён намагаецца парушыць клятву дадзеную на жэзле. Ён не можа гэта зрабіць, просто не можа. Гэта просто не можа. Ага. Жезл гэта не дазваляе зрабіць. То бок адзін з прыкладаў, Aes Sedai не можа лгаць. Угу. І таму Aes Sedai вывучылі мастацтва, як казаць няпраўду, кажучы праўду. То бок вельмі так казаць такую праўду, каб цябе паразумелі так, паразумелі па-іншаму. Ну, гэта, дарэчы, цікава. Там Aes Sedai яшчэ ж не могуць выкарыстоўваць магію супраць другіх Aes Sedai, як-то не могуць выкарыстоўваць магію, калі толькі не ідзе прямой пагрозы іх жыццю. Толькі на самаабарону, так. Так. Магію толькі супраць людзей, супраць жывых істот, яны могуць толькі раді самаабароны. Выкарыстоўваць, таксама яны не могуць выкарыстоўваць магію, каб рабіць зброю. І праз гэта, я так разумею, яны нават час ад часу самі у такія абставіны сябе заводзяць, калі яны уже там... Калі нешта ім пагражае, просто для таго, каб выкарыстаць гэту магію. Так, ёсць такое. Но гэта таксама, гэта толькі Aes Sedai Белай вежы. У карыстоўцаў сілы з іншых рэгіёнаў такіх абмежаванняў няма. Давай тады паговорым пра тое, што гэта за клятвы і ўвогуле як атрымліваюць званне Aes Sedai і навошта. У мяне галоўнае пытанне, навошта? Таму што, глядзі, ты нешта клянешся рабіць, у цябе з'яўляюцца абмежаванні вельмі моцныя. І больш за тое, там яшчэ было сказана, што калі ты гэтую клятву прыносіш і праходзіш успыты там для того, каб стаць Aes Sedai, у цябе яшчэ скарачаецца вельмі моцны час жыцця. А кіроўцы яны жывуць шмат гадоў. Навошта? Як становіцца Aes Sedai і навошта? А іх прымусілі. Таму што быў такі вялікі кароль Артур Хоквінг. Дарэчы, гэта спасылка да караля Артура рэальнага, наколькі я разумею. Так, безумоўна. Які у пэўны момант уступіў у вельмі вялікі канфлікт з Белай вежай, амаль што яе захапіў. І адным з наступстваў гэтага канфлікту было тое, што Белая вежа прыняла на сябе вось такое, сказала, давайте мы сябе вось так вот абмяжуем, каб нас так не баяліся, каб не было больш такіх канфліктаў. То бок быў здаравенны канфлікт праз тое, што баяліся кіруючых сілы жанчын, і яны себе абмежавалі. Амерлін, якая на пасадзе Амерлін сидела на той момант, і яна вельмі так моцна полезла у унутраныя справы гэтага караля Артура, і яму гэта так не падабалася ж. Ну, там была вельмі такая вялікая вайна вакол усяго гэтага, і потым гэтую Амерлін адрэзалі ад сілы і знялі з пасады за гэта ўсё, за тое, што справакавала гэты канфлікт. І Белая вежа взяла там на сябе такія абмежаванні. Ведаеш, гэты сусвет вельмі нейкі шчыры. У сэнсе, што ну якім сусвеце звышмагутная істота бы адрезала себе ад моцу. А тут гэта вось зрабілі. А іх бы знішчылі, калі б яны гэтага не зрабілі? А як бы іх знішчылі, калі яны вельмі магутныя? Хто бы іх знішчыў? А таму, што іх не так шмат. І калі армія ўсяго сусвету падступае пад твае сцены, то... І таксама трэба разумець, што гэтыя Aes Sedai, яны не былі абсалютным злом. Так. Яны таксама... А чаму яны лезлі ўва все гэтыя справы розных каралевстваў, чаму яны такой вось шэры кардынал у некаторых краінах гэтага сусвету? Не таму, што яны імкнуцца да ўлады, а таму, што іх мэта гэта падрыхтаваць мір да вяртання цёмнага. Да, зразумела. Умацаваць яго. І яны жадаюць быць часткай гэтага працэсу умацавання міра. І для гэтага ім нужен гэты ўплыў. А жанчыны Aes Sedai ўсё жыццё трэцяй эпохі, яны як бы былі Aes Sedai'амі і мелі гэты престол менавіта для таго, каб падрыхтаваць чалавецтва і ўвесь свет да злому. Ну, першапачаткова, я думаю, для таго, каб увогуле адбудаваць чалавечую цывілізацыю, якая была на той момант зусім зруйнаваная. Але з цягам часу гэта перарасло і ў падрыхтаванне да апошняй бітвы таксама. Ты таксама вельмі важны момант сказаў, што іх не так шмат. Я пра гэта не задумляўся, мне падавалася, што ну там кожны другі, кожны трэці нарадзіўшыся ребёнак, дзіцёнак мае здольнасці, не? Не, 1 на 1000, 1 на 10 тысячаў, мабыць. Вельмі, ці нават меней. І у кнігах шмат Aes Sedai з Белай вежы пакутуюць на тое, што Белая вежа стаіць пустая, што калі яна была будаваная,
Вядома, яна была будаваная на выраст, яны спадзяваліся, што Айседай будзе прыходзіць да іх шмат больш, але колькасць Айседай і нават магутнасць гэтых Айседай, яна пачала з цягам часу зменшацца. Бачыш, іх становіцца ўсё меней. Мінусы серыяла, таму што калі ты ў серыяле ў першых серыях бачыш, што ў цябе ў маленькую вёску прыходзіць Айседай, знаходзіць там дзве дзяўчыны з сіламі у маленькай вёсцы, а яшчэ серыю да гэтага табе паказваюць, як у гэтай вёсцы ёсць абрад, дзе дзяўчын, якія могуць кіраваць. Ініцыююць, так. І ты такі, напэўна, у гэтай вёсцы напэўна, у кожнай дзярэўні ёсць такая мудрая жанчына, якая можа карыстацца сілай, але не. Цікава. Добра, павяртаемся да Айседай і, напэўна, да таго, як імі становяцца. Давай спачатку пра клятвы. Што гэта за клятвы? 3 штукі. Вось 3 клятвы: не ілгаць, не рабіць зброю і не накіроўваць сілу на супраць іншых, акрамя самаабароны. Супраць іншых людзей тут, напэўна, важна, таму што супраць людзей, так. Пашвар цёмнага яны могуць нармальна так нацягваць. Так. Не супраць агіраў таксама. І агіры, як і людзі, гэта сапраўдная раса. Усе пашвары цёмнага гэта штучныя істоты, якія былі створаны цёмным і занядбанымі. Все, зразумелі. Чаму Айседай жывуць меней? Я вось гэта не зразумеў. Меней, чым звычайна. Звычайна накіроўцы, яны жывуць кіруючай сілы там 200-300 лет, наколькі я зразумеў. Больш. А Айседай там чуть ли не ў 2 разы менш. Чаму так адбываецца? Звычайна кіроўцы сілы жывуць да там 800-900 гадоў. Ніфіга сабе. Больш, чым агіры. Гэта доўгае. Тыповае гэта да 500. То бок параўнальна з агірамі. Прынесенне клятвы на гэтым род, як там клятвенны стрыжань, скарошвае гэта прыкладна напалову. Я яго жэзлам назваў. Стрыжань. Жэзл, стрыжань, не ведаю. Жэзл, гэта цыліндр. Гэта проста цыліндр. Называй як ведаеш. І нагода таго, што гэты цыліндр накладвае на цябе такую сетку абмежавальную, якая на цябе, ты па сутнасці ходзіш пад спецыяльным пляценнем усё астатняе жыццё. І гэтае пляценне, яно абмяжоўвае твае магчымасці ў павязанасці тым, якую ты клятву на гэтым стрыжані прынёс. Ці можа ў сусвеце гэтым кіроўца сілы, не абавязкова Айседай, зразумець, што перад ім стаіць Айседай, без усялякіх прыкмет. Я маю на увазе, ці бачна гэта па пляценню, па аўры чалавека, я не ведаю. Так, ёсць цікавая метода, як Айседай знаходзіць дзяўчын, якія маюць патэнцыял стаць кіроўцамі сілы. Яны па сутнасці медытуюць. То бок яны пагружаюць гэтую дзяўчыну ў медытацыю, самі пагружаюцца ў медытацыю, і ў гэтым медытацыйным трансе яны адчуваюць, ці ёсць ад гэтай, ці сыходзіць ад гэтай дзяўчыны сілу. Навошта гэта трэба рабіць? Таму што не ўсе дзяўчыны разумеюць, што яны могуць накіроўваць? Так, таму што магчымасць накіроўваць, яна ў падрастковым узросце праяўляецца. Добра. А я хутчэй крыху пра другое. Ці можна неяк адрозніць ад другіх накіроўцаў сілы тых, якія прайшлі ініцыяцыю праз стрыжань? Вельмі складана. Таму што, як я казаў, на чалавеке пляценне гэта, але каб пабачыць гэта пляценне, трэба ведаць, на што глядзець, і трэба быць кіроўцам сілы вельмі магутным і дасканалым, дасведчаным. І большасць кіроўцаў сілы ў гэтай эпохі нават не ведае, што робіць гэты стрыжань. Вось тэрангрыал, ён нешта робіць, гэта там стрыжань. Усё, што яны ведаюць. Яны не ведаюць, як гэта на самой справе працуе, таму што ўсё гэта мастацтва выраблення гэтых тэрангрыалаў, яно згублена. Слухай, як выдатна, што гэты стрыжань апынуўся ў трэцяй эпосе. Неяк ён вельмі удобна, зручна там апынуўся, калі... Гэта не выпадковасць. Калі адбывалася паламанне сусвету, Айседай, першае, што яны зрабілі, яны сабралі ўсе свае тэрангрыалы і пахавалі. Пахавалі ў сховішчы, аддалі тым, хто потым стаў Туалатан і Аелямі на схоўванне. З гэтага сфарміраваліся цэлыя народы. Про Аелю таксама можна шмат што казаць, таксама шмат цікавых гісторый. Галоўнае, што яны
спрабавалі захаваць гэтыя трангралы на две нагоды. Па-першае, каб яны не страціліся, па-другое, каб звар'яцелыя кіроўцы сілы мужчыны да іх не маглі імі злоўжываць, каб яшчэ горш свет паламаць. І потым, калі адбылося гэтае паўстанне Артура, яны просто са сховішчаў дасталі гэты жэзл, сказалі, ну окей, добра, давайте так. А ў эпоху легенд гэты жэзл выкарыстоўваўся для таго, каб так абмяжоўваць злачыннікаў, злачынцаў. То бок это было такое пакаранне злачынцаў. І распавядзі, як становіцца айседай, таму што гэта ж, гэта не так, што да цябе прыйшлі, сказалі, ўсё, пашлі на жэзле клясцца і будзеш айседай у нас. Ну, гэта працэс. Пачынаецца з таго, да цябе прыйшлі, цябе знайшлі. І ёсць жанчыны, шмат хто за айседаю, у такія экспедыцыі адпраўляюцца на шмат гадоў, ездзіць па дзяраўнях, па сёлах і шукаць гэтых жанчын. Добра паказана, насамрэч. Там зразумела, што вельмі доўга шукалі гэтую вёску. Так. Вось, яны гэтых дзяўчын забіраюць сем'яў. Гэта not optional. У тых краінах, дзе пануе, куды айседай белай вежы могуць дасягнуць, звычайна, ёсць выключэнні, вось тыя ж самыя мудрыя у тых жа двух рэчы, іх хавалі, каб іх не забралі ў белую вежу, хавалі, каб узгадваць у сваёй традыцыі вось гэтых мудрых. Але тыя, каго не пахавалі, каго гэтыя айседай з белай вежы знайшлі, іх забіралі. І там ужо ўзгадвалі праз вось гэты весь працэс, дзе ты пачынаеш як новіс, як навічок, праходзіш гэты тэст, атрымліваеш статус прынятага, accepted, ці як это... Accepted, так, прыняты. Прынятай. І потым фінальныя выпрабаванні даюць себе вось гэтае кольцо, змяінае кольцо, якое сімвалізуе, што ты ўжо паўнавартасны айседай. А чаму гэта... Так, давай па парядку. Па-першае, ці маеш ты опцыю адмовіцца, як дзяўчына, калі да цябе прыходзіць і знаходзіць цябе? Адмовіцца? Не маеш. Не маеш такой опцыі. Ці маеш ты опцыю зайсці з башні, калі ты туды прыйшла навічком? Таму што ты не хочаш праходзіць першае выпрабаванне, бо яно апасна для жыцця, наколькі я разумею. Наколькі я памятаю, калі ты не праходзіш гэтае выпрабаванне, то бок, калі ты хочаш сысці з башні, адзіны путь гэта праз адразанне ад сіл. Вось так вось. Калі ты здаешся і не хочаш нічога, цябе адрызаюцца сілы, ўсё, ты больш не небяспечны. Таму што карыстальнік сілы, які не прайшоў усе гэтыя выпрабаванні, усе гэтыя навучанні ў башні, ён небяспечны і для ўсіх, і для самого сябе. І для самой сябе, нават калі гэта жанчына. Не таму, што яна можа звар'яцець, а таму, што яна можа сама сябе нашкодзіць, таму што я не можа кантраляваць гэтую сілу. То бок ты павінен прайсці навучанне, каб умець гэтую сілу кантраляваць. Калі не прайшоў, то ты апасны для ўсяго грамадства, скажем так. Пасля таго, як ты прайшоў ініцыяцыю, прайшоў з навічка, стаў accepted. Вось на гэтым прамежку часу ты можаш адмовіцца і ўжо зайсці і проста быць накіроўваючы? Адразанне ад сілы. Адразанне ад сілы. Так. То бок у тебе адзіны путь, у якім ты застаешься жывы. Потому что мы памятаем, что калі тебе адрезаюць ад сіл... Чакай. Навічкі прынятыя. Калі іх адрезаюць ад сілы, яны себе адчуваюць так же пагана, як айседай, ці яны могуць жыць без гэтага. Так же пагана. Падаецца, што калі ты навічок і нават не ведаеш пра сілу, калі ў тебе адрэзалі, ну і все, што табе... Ты так я не ведаю. Ну, ўсё роўна некае такое пачуццё застаецца. То бок, калі ты пачынаеш гэтую сілу адчуваць, і тебе з'яўляецца некая сувязь такая, якую... І адзіны шлях атрымліваецца. Ці ты становішся айседай, ці ты... Ну, некаторыя айседай заставаліся навічкамі ці прынятымі па стагоддзю па 2. А як так? У тебе няма нейкага... Ну, у тебе няма ліміту часу. Хоць ты там да старасці жыві ў гэтай башні, працягвай навучацца. Тады не так дрэнна. Але пакуль ты навічок і accepted, ты жывеш заўсёды ў башні. Ці ты можаш там паехаць кудысьці жыць? Ну, так сам, ты жывеш у башні, дзе там, калі у цябе нешта пойдзе не так, ёсць побач айседаі, якія могуць дапамагчы выправіць сітуацыю. Всё, выдатна. На гэтым шляху, калі ты ўжо accepted, і вось ты сказаў, што ёсць выпрабаванне з кальцом. Я пра серыял думаў, што гэта проста кальцо, якое там... Не, кальцо гэта сімвал. Гэта не... Гэта як у ваенных док-тэк. То бок бірка. Такая. Ну, то бок ты нейкі яшчэ іспыт праходзіш, іспыт праходзіш, атрымліваеш гэта кальцо гэта сімвал таго, што ты прайшоў фінальны іспыт. І што ты паўнавартасны айседай, які можа
Мы ў Прошу. серыяле бачылі іспыт на навічка, а Так. іспыт на Айседай, ён нейкі другі ці што Другі. гэта? Другі. Другі, Не ведаю. но падобны. Падобны. Добра. І потым клятва. Кольцо і клятва, я так разумею. Так. Выдатна. 3 клятвы. Так, 3 клятвы мы размаўлялі. Яшчэ ёсць пытанне, напэўна, пра градацыю, таму што вось ёсць каляровае ў нас падзяленне айседаю. Што цікава, там, насколько я разумеў, кожны колер кіруецца нейкай айседай, і ніхто з другіх кааліцый не ведае, хто гэта галоўная кіруючая. Это так ці не? Не так. Не так. Розныя колеры кіруюцца по-рознаму. У адных гэта адзін кіроўца, у другіх гэта цэлы савет. Вось, напрыклад, карычневы айседае, таму што у іх спецыялізацыя збіраць веды, у іх цэлы савет. Вось. У структуры улады самой Белай вежы удзельнічае ад кожнага колеру па 3 айседа, якія называюцца засядальніцамі. Сітер. Гэта прадстаўнікі, па сутнасці, дэпутаты ад гэтага колеру у савет вежы. І гэтыя прадстаўнікі абіраюць Амерлін, і Амерлін прызначае сябе Keeper of Chronicles, гэта захоўвальніца хронік, захоўвальніца летапісу. Это і Амерлін адначасова. Гэта такі прэм'ер-міністр Амерліна. Это другі чалавек. Другі чалавек, які з'яўляецца намеснікам Амерліна, калі Амерліна няма ў вежы, і які шмат якой арганізацыйнай працы выконвае. Дарэчы, у серыяле я не памятаю, ці бачылі мы ўвогуле захавальніцу летапісаў, нешта не памятаю. Мне падавалася, бачылі, але гэта было не вельмі так паказана. Там была одна синяя айседа, якая вось была захавальніцай летапісу, яна там мелькам прамільгнула ў пары серый. С короткімі валасамі, не хочу спойлерыць. Я нават не памятаю. Не ва. Скажы яшчэ такое пытанне. Амерлін, яна наколькі яна моцная, наколькі яна не моцная, наколькі бязмежныя ці межныя абмежаваныя правы яна мае у Белай вежы? Я нагадаю ту історыю, што Амерлін, якая пасварылася з Артуром Хоуквінгом, была адрэзаная ад сілы. То бок, пакуль яна на сваёй пасадзе, яна мае вельмі вялікія правы, але вось гэты самы савет засядальніц можа яе ў любы момант зняць. І яна не настолькі магутная, што, скажем так, праз сілу яна б магла неяк там усіх перабіць. Зачастую нават той Амерлін, які ў гэты час на пасадзе, гэта не самы магутны айседай у Белай вежы. Зразумела. Калі ты страчаеш магчымасць быць Амерлін, там праз тое, што табе адмовілі, напрыклад, так сабраліся, ты страчваеш увогуле і званне айседай, ці то просто? Не. Абралі іншага прэзідэнта, все. Яна такая ж грамадзянка гэтай вежы, як і была да таго, як стала гэтым Амерлін. Мабыць, больш уплывовая, таму што гісторыя пасады яна дае ўплыў. Растлумач мне тады, калі ласка, што адбылося ў серыяле з Марейн, калі там яна на жэзле нешта яшчэ там на скіптре. Карацей, нешта адбылося такое, што яе быццам бы адрезалі. Не будзем казаць, што здарылася, але быццам бы яе адмовілі быць айседай. Што гэта за працэдура такая, чаму яна здараецца? Там вельмі блытная гісторыя ў серыяле, якая вельмі адрозніваецца ад кніг. Давай па кнігам. Ці можна страціць званне айседай? Па кнігам Марейн уступіла ў бойку з адным з занядбаных, і падчас гэтай бойкі яе занядбаны адрэзаў ад сіл. Гэта зусім іншая гісторыя. Добра. З аднаго боку падаецца, што калі ты дала клятву, ты ўжо не можаш нічога зрабіць, каб насуперечыць гэтай клятве. З другога боку, ёсць гісторыя з тым, як айседай становяцца прыхільнікамі цёмнага. Так. Ці ёсць нейкая працэдура ў сусвеце, калі даведваюцца, што ось айседай стала прыхільніцай цёмнага, і што тады з ёй робяць? Таму што па факту гэта ўсё яшчэ айседай, ўсё яшчэ чалавек, і айседай з ёй нічога не могуць зрабіць праз клятвы. Калі айседай пераходзіць на бок цёмнага і атрымлівае доступ да сапраўднай крыніцы, вось гэты клятвены жэзл перастае працаваць. Уже яны не абмежаваныя больш гэтымі клятвамі.
усе астатнія айседай не абмежаваны ў датычнасці да яе клятвамі? Нет. А яна не Яна абмежавана. не абмежавана Так, гэтай але ж клятвай. усе Яна можа астатнія- забіваць, напрыклад. Але ўсе астатнія айседай абмежаваны, і яны ўсе нічога астатнія не могуць абмежаваны, зрабіць, так. атрымліваецца. Яны могуць яе адрэзаць ад сілы. Лагічна, все, зразумеў. Добра. Так, палез у дзебры, давай рухаць далей. Ёсць яшчэ разам з айседай вельмі цікавыя людзі, гэта вартаўнікі, вартавыя. Што гэта за мужчыны такія? І вельмі прыгожыя мужчын, распавядзі, як яны з'явіліся, навошта яны ўвогуле патрэбны айседаем? З'явіліся яны, дарэчы, у трэцяй эпосе. У эпосе легенд іх не было. З'явіліся яны таму, што айседаем у свеце, які перажыў гэты катаклізм, і цывілізацыя пала, і кожны сам за сябе, вакол шмат гвалту і небяспекі. Каб выжыць, было патрэбна, каб нехта банальна ахраняў іх, калі яны спяць. І ввогуле там дапамагаў ім выжыць. І таму яны вынайшлі новае пляценне, якое усталёўвае гэту сувязь паміж айседаем, жанчынай і звычайным мужчынай. Не абавязкова звычайным, але другіх уже не было на той час. А што значыць? Вот. Ты маеш на увазе, што... Тэарэтычна магчыма зрабіць такое пляценне з мужчынай айседаем. Але ж не было у эпосе легенд. Але у эпосе легенд гэта пляценне не было зусім. Яно было... А у эпосе трэцяй не было мужчын айседаем, наколькі я А у разумею. эпосе трэцяй не было айседаем мужчын, якія б не былі з вар'ятамі. Вось, так. А з вар'ятам рабіць такое пляценне небяспечна, таму што гэта пляценне, паміж іншым, стварае ментальны лінк, сувязь паміж самой таксама розумам. вар'яткай можна стаць. Так. То бок, гэты мужчына, ён адчувае твае пачуцці. Гэта эмпатычны лінк. І наадварот, я так І разумею. наадварот, так. Гэта працуе ў абодве бакі. Ён адчувае, калі яго жанчына айседай у небяспецы. І таксама гэта яму дае таксама працягласць большую жыцця і большую фізічную магчымасці, таму што вось гэта тое, што дае айседаем працяг жыцця, яно таксама пераходзіць і на гэтага вартаўніка. Ён жыве увесь час жыцця айседай ці карацей? Я тут намагаюся зразумець, ці некалькі вартаўнічых у адной айседай на працягу жыцця бывае? Я зараз не кажу... некалькі, бывае нават, асабліва гэтым славяцца зялёныя айседай. Бывае шмат за аднаго запар. Але звычайна гэта адзін вартаўнік, і звычайна іх не шмат, адзін ці некалькі, якія змяняюць. Адзіна, што калі гэта айседай, які жыве ў свеце і шмат вандруе і займаецца нейкімі небяспечнымі рэчамі, то вельмі гэта скарочвае працягласць жыцця яе вартавых. Але страта вартавога гэта для айседая гэта магутная траўма, амаль параўнаная з адрызаннем ад крыніцы сілы. Сур'ёзна, для айседай гэта такая траўма? Гэта вялікая траўма для айседая. А для вартавога? Для тавога страціць айседая яшчэ большая траўма, звычайна яны гэтага не перажываюць. А ці ёсць адрозненне страціць айседай ці страціць гэтую сувязь? Бо я так разумею, бываюць выпадкі, калі айседай сама гэтую сувязь перакрывае. Гэты выпадкі вельмі рэдкія, нават выключныя. А ў серыяле гэта была нармалёвая практыка. Там Лана гэтага адключалі, бадай што кожную серыю. Гэта лухта. Так. Гэта таксама адна з шматлікіх рэчаў гэтага серыяла, якія мне вельмі не падабаюцца. Таму што вось гэта вось сувязь паміж вартавым і айседай, гэта вельмі сур'ёзная рэч. Яе нельга вось так вось адключаць і падключаць назад. Гэта вельмі эмацыйная, вельмі такая нават характара фармуючая рэч. Яшчэ я серыяла не зразумеў да канца, ці шчырая гэтая сувязь. Я маю на ўвазе, што айседай жа можа гэтую сувязь усталяваць з любым мужчынай, нават тым, які яе не закаханы, які ўвогуле там не хоча з яе мець нічога агульнага. Але гэта не вельмі добрая ідэя. То бок вартавы не становіцца рабом айседай. Ён проста адчувае ментальны твой стан. Ён адчувае ментальна яе патрэбы, яе эмоцыі, але магчымыя канфлікты паміж айседай і вартавым, і гэтыя канфлікты яны будуць
мяшаць Айседаю таксама як гэтаму вартавому. Гэта цяжкая сітуацыя, апынуцца ў эмацыйнай сувязі з чалавекам, з якім ты ў свары. І тут ты мне вельмі нагадаў, ведаеш, што я толькі зараз зразумеў, у серыяле мы бачым людзей з імперыі Шончан, мы пра яшчэ паразмаўляем, і ў гэтай імперыі таксама ёсць накіроўваючыя сілы, і гэта не Айседаю, іх свая там сістэма. Даманы. Так, дамані і сулдамі, то бок у іх ёсць пара, ёсць чалавек, які кіруе кіруючай сілай. Так. І ў іх там нейкая таксама цікавая сувязь такая, што дамані не можа нашкодзіць сулдамі, а сулдамі дамані, таму што яны адчуваюць увесь боль гэты, які яны перажываюць. Гэта павадок, нашыйнік і павадок, так. Вельмі іншая. Там у адзін бок гэта працуе. Значна больш гвалтоўная сувязь, чым сувязь з вартавымі. Але гэта падобна на тое, што з вартавымі адбываецца. Гэта нейкае адно і тое ж пляценне ці ў сусвеце? Не, вельмі рознае. Вельмі рознае. Зразумеў, тады пра гэта потым паразмаўляем. Ты узгадаў, што можа быць палігамія. Мне таксама адзін сяброў сказаў, што вось павестка палігамія, паглядзіце, там слугі па некалькі на адну жанчыну, а бываюць яшчэ і слугі, калі вы кнігі чыталі жанчыны, дарэчы, цікава. Ці бываюць? Ну, гэта не слугі, вартавыя. Гэта зусім не слугі. Вартавыя, прабач, слугі, вартавыя. Вартавыя жанчыны, дарэчы, могуць быць, я так зразумеў. Але гэта не павестка, гэта просто так было ў сусвеце. Напрыклад, зелёнымі, наколькі я зразумеў, у іх некалькі вартавых адначасова, таму што зелёныя яны ваяры, так, а жанчыне ваяру трэба больш падтрымкі, больш абароны. Таму што яны заўсёды іх місія зялёных гэта шукаць сяброў цьмы і іх знішчаць. Таму яны ўвесь час у бойках, і іх вартавыя гінуць часцей за іншых. А Айседай, апынуўшаяся без адзінага вартавога, яна вельмі у вялікай небяспецы, таму што гэта ўсё роўна чалавек, якому патрэбна спаць, які не можа глядзець на все 360 градусаў. Слухай, а гэтая сувязь паміж Айседай і вартавымі, яна падобная да кахання, ці гэта зусім розныя рэчы, там вартавы можа быць закаханы ў якую-нибудь другую жанчыну, а Айседай можа кахацца з якім-нибудь другім мужчынай, і вось яны проста сябры. Вось гэта вельмі... Я нагадваў пра трохкутнік клана Нінаев і Марэйн, і вось гэта той трохкутнік, дзе вось гэтае пытанне вельмі так падрабязна разглядваецца на працягу ўсяго цыклу. Усяго цыкла, ад першага рамана да апошняга. Але гэта будзе спойлер, тады чытайце. Ну, я бы сказаў, што адносіны вартавога і Айседая гэта больш пахожа на шлюб, чым на любоў. То бок гэта людзі, звязаныя агульнай цэлью, якія робяць агульную працу і ідуць побач усё жыццё, але у кагосьці гэта перарастае ў любой, у кагосьці не, гэта па-рознаму бывае ў розных, гэта вельмі індывідуальна. Добра, давай далей пойдзем па кіроўцам сілы. Ёсць яшчэ такія жанчыны, якіх завуць мудрыя. Ну, я так зразумеў, што мудрыя іх завуць там у раёне Двурэчча, у другіх раёнах там іх па-рознаму завуцца. Наадварот, у Двурэччы іх завуць мудрасць, wisdom. Так. А у Аелеў, якія жывуць па той бок спіны міра, іх завуць проста мудрыя, wise ones. Але гэта канцэптуальна падобна. Добра, вось ты, якія ў Двурэччы, у прыватнасці Найниф. Гэта жанчына, якая ўжо умее кіраваць сілай, так? Не. Кіраваць сілу? Не. Гэта жанчына, якая мае здольнасць кіраваць сілай, але робіць гэта не асэнсоўваючы гэта, не мэтанакіравана, а інстынктыўна. Таму што яна не праходзіла трэніроўку ў Белай вежы. Слухай, але ж гэта падаецца, што гэта яшчэ круче, чым проста накіроўваць. Ты інстынктыўна сілу адчуваеш? Не зусім. Гэта азначае, што калі ты апынаешься ў нейкай крытычнай сітуацыі, цябе можа там прыйсці нейкае там натхненне, і ты нешта зробіш, а можа і не прыйсці. Я да таго, што ці любая мудрая, якая становіцца Айседай, будзе мацнейшая за сярэднестатыстычную Айседай? Не. Зусім не. Нінаев в гэтым сэнсе вельмі унікальная жанчына, якая шмат мацнейшая за амаль усіх Айседай у сусвеце.
Дарэчы, я чакаю на наступнага сезону, а можа нават кніжку прачытаю, пакуль ён выйдзе, каб зразумець гэта, таму што там у серыяле не паспелі гэта адкрыць. Ну там про гэта нагадваецца яшчэ ў першым сезоне. Про гэта нагадваецца, але чаму так адбылося, там нічога не сказано. А гэта таксама нараджаюцца людзі з такімі здольнасцямі. Вось яна такая нарадзілася. А яна такая нарадзілася, таму што тканіна сусвету адчувала пагрозу ад прабуджэння цёмнага і пачала ўплятаць у гэтую тканіну То бок гэта стандартны механізм такі суддзі такіх спецыяльных людзей, таверэнаў. Глядзі, яна найніў кажа, што яна, ну і ўвогуле у гэтай вёсцы ў Двурэччы, адкуль все галоўныя героі, у іх там ёсць слуханне ветра. Вось гэтыя мудрыя жанчыны, яны слухаюць ветер. Я не зразумеў, што гэта такое. Тыпу яны стаяць там, глядзяць на мост нейкі, слухаюць гэты ветр, і нібыта праз пенне ветру яны адчуваюць нейкую сілу, яны не... Гэта такая спецздольнасць, якая ў гэтым сусвеце называецца талант. То есть ёсць розныя таланты. Адзін з гэтых талантаў, гэта вось тое, што гэтыя мудрыя жанчыны Двурэчча называюць слуханнем ветру, гэта талант прадказання. То бок яны праз вось гэта слуханне ветру могуць пачуць нейкія падзеі, якія хутка адбудуцца. Але гэта не пляценне, гэта не пляценне, гэта талант. Талант звязаны з пляценнем. Звычайна таланты гэта таланты, якімі валодаюць толькі уладары кіроўцы сілы. А таланты бываюць розныя. Напрыклад, рабіць эти трангрыалы гэта таксама талант. Сур'ёзна? Круто. Гэта лічыцца страчаны талант, але гэта талант. І я так разумею, та дзяўчына, якая бачыла будучыню галоўных герояў у серыяле, она таксама талантам валодае. Так, гэта таксама талант. Вось гэта Мін, яна таксама галоўны герой, дарэчы. Я не зразумеў гэта, я думаю, просто... Яна належыць да гэтай колькасці, там у першую сотню, пэўна, галоўных герояў трапляе з тых 2000, якія там гэтай кніжкі галоўныя. Окей. Рухаемся дальше. Далі пойдзем па розных суполках. Па-першае, ордэн дзяцей святла, белаплашнікі. Так. Вось тыя людзі, якія серыяла вельмі падобны на моцна рэлігіёзную секту, якая знішчае ўсіх, хто валодае сілай. Ну так, гэта па сутнасці крыжакі. Па сутнасці крыжакі. І прычым у гэтым сусвеце з імі да іх ставяцца вельмі... Ну, яны нармальна... Як-то, яны не вар'яты, яны не захопнікі, як я зразумеў, да іх ставяцца як да нейкіх паважаных людзей. І нават Айседай баяцца іх. Больш баяцца. Паважаюць, таму што баяцца. А чаму іх баяцца? Яны ж не валодаюць сілай. Што за... Яны моцная ваенная арганізацыя. Тады можаш распавесці, адкуль яны з'явіліся? Я там далей, напэўна, у мяне было пытанне. Пачаткова яны сфармаваліся для барацьбы з сябрамі цьмы. Таму яны назваліся дзеці святла. І гэта было ў трэцяй эпосе ўжо. Гэта было ў трэцяй эпосе. Гэта было пасля паламання сусвету. І яны сфармаваліся, каб супольна лавіць і знішаць сяброў цьмы. А потым яны таксама ўступілі ў канфлікт з Айседай і вырашылі для сябе, што усе карыстальнікі сілы гэта таксама сябры цьмы. Што б яны там не казалі, ўсё гэта враньё, калі чалавек можа карыстацца сілай, гэта сябр цьмы. І ўсіх іх трэба таксама знішчаць. Яны іх насамрэч знішчаюць, яны іх не адрызаюць, потому што не могуць, яны знішчаюць. Забіваюць. У серыяле не сказана, але што адбываецца, калі у іх з'яўляюцца дзеці ці яшчэ хто-небудзь, хто можа накіроўваць? Што яны іх таксама знішчаюць? Забіваюць. Я нагадваю, што здольнасць кіраваць сілай, яна праяўляецца толькі, калі чалавек ужо сталее. І ўсё, для іх гэта ўсё, гэта сябра цьмы. Яны вельмі в гэтым сэнсе такія жорсткія. Добра. Што ў іх за арганізацыя пад іх кіраваннем пытальнікі? Хто гэта такія? Ну, гэта іх інквізіцыя. Гэта такі КДБ. Гэта вось той хлопец чарнявы, якога мы бачылі ў серыяле. Ну, чарнявы, цемнаскуры. Цемнаскуры, так. Гэта таксама арганізацыя, якая пачалася з там не ведаю патрэбы нейкай унутранай бяспекі, каб весці даследаванні і вынаходзіць і шукаць тых самых сяброў цьмы. Але вось пад уплывам вось гэтага самага мужика, які там зараз яе ўзначальвае, яна такая стала вельмі сама па сябе цёмная і робіць вельмі нядобрыя рэчы. І тут адразу таго, як калі вельмі далёка зайсці ў барацьбе супраць цьмы, можна самому стаць цьмою. Вар'ятам, ну так.
У мяне тут адразу таксама пытанне звязанае з серыялам. Не спойлер будзе. Там быў момант, калі Перін з кімсьці, з дзяўчынай, забыў, як завуць галоўную гераіню. Так, Перін з Гвін трапляюць у палон да пытальніка. Так. І у Періна з'яўляецца, як это, пробіваецца яго талант, і белаплашнік не ведае, што з ім зрабіць. Адсюль мне пытанне, кім з'яўляецца Перін? Ён воўчы дрымволкер атрымліваецца, і вось воўчы брат. Вось хто такія воўчыя браты, і ці яны кіроўцы, ці гэта талант, і чаму пытальнікі ўвогуле не ведаюць, што з ім рабіць? Яны не кіроўцы. Так. Я думаю, што гэта талант, але так гэта наўпрост не кажацца нідзе. Ну, гэта кшталту таланта, то бок гэта унікальная такая здольнасць, якая таксама чалавек з ёй можа нарадзіцца, і яна праяўляецца ў больш сталым узросце. І гэта здольнасць праз сусвет мараў размаўляць з ваўкамі. Чалавеку, якім гэта праяўляецца, ён набывае больш моцныя пачуцці, то есть ён лепей чуе, лепей бачыць, як гэта робяць воўкі. Усё асэнсовае вельмі так востра, і можа вандраваць па сусвеце мараў. Як гэта робяць воўкі? Што за прикол там быў, таксама яго не растлумачылі, з тым, што воўкі стануць для цябе самымі лепшымі сябрамі? Ну, гэта так, таму што ў яго з гэтымі воўкамі усталёўваецца таксама такая эмацыйная сувязь, яны яго лепей разумеюць, таму што ён такі ж, як яны. Ён ходзіць на двух нагах, а не на чацвярох, але галоўная сутнасць воўка не ў тым, што ён жывёла, якая там ахоціцца на іншых жывёл, а ў тым, што ён існуе адначасова ў гэтым сусвеце і ў свеце мараў. У дзвюх мірах. І ён таксама, як і воўк, існуе ў дзвюх мірах. І воўкі, я так разумею, у гэтым сусвеце яны разумныя. Так. Добра. Яны разумныя. У іх розум такі больш эмацыйны, чым рацыянальны, але яны маюць сваю суполку, свой інтэлект. І яны з'яўляюцца такімі істотнымі актарамі ўсей гэтай гісторыі. Я не ведаю, гэта, напэўна, будзе нейкі невялічкі спойлер да наступнага сезону, але ўсё ж такі Перін у выніку ён павінен цалкам жа стаць воўчым братам. То бок у серыяле у яго нейкія такія пробліскі. Так, ён толькі вучыць. Так, а ў той мужик, які яго вучыць, ён заўсёды нібыта ось у такім стане. У яго там і вочы карычневыя заўсёды. Даўно ўжо. Ён таксама быў у гэтым стане, у якім зараз Перін, але гэта было даўно. Я да чаго гэта? Калі Перін стане ось зусім цалкам братам, воўчым братам, ён будзе адчуваць сябе як-то. Ці будзе ён мець такія зносіны з астатнімі людзьмі? Ці ён будзе воўк-адзіночка і з ваўкамі толькі тусавацца? Не. Гэта зробіць яго стасункі з людзьмі больш складанымі, але ён застанецца чалавекам, ён не страціць чалавечнасць. То бок воўчыя браты, яны так жа жывуць з людзьмі, жэняцца, ці яшчэ што-небудзь робяць. Але ў іх вось ёсць такая старонка іх жыцця, што яны вандруюць па гэтым сусвеце мараў, яны адчуваюць ваўкоў, якія побач з імі знаходзяцца, і могуць з імі размаўляць, могуць ад іх нешта даведвацца. Растлумач мне з Перінам сітуацыю. Я глядзеў серыял, я афігеваў. Это не спойлер, гэта першая серія, ён забівае сваю жонку і забівае па серыяле ў такіх глупых абставінах, ну просто вось ты такі, што? Ён дурны, ён зладзей, што за... Карацей, мне спатрэбілася 2 сезоны, каб зноў зразумець, што Перін гэта нармальны персанаж, галоўны, і да яго ёсць нейкая эмпатыя, таму што да гэтага я ставіўся да яго як да нейкага дурачка. Па кніжках там вось гэта забіццё яго жонкі, ну то таксама было такое паўсядзённае і выпадковае і просто нелепае нейкае вось такое. Не было никакого забіцця жонкі. Не было никакой жонкі. Што? Серьезно? Там зусім іншая гісторыя. У Перна вельмі складаныя адносіны з гвалтам. Ён такі вельмі чалавек, які можа
упасть у стан берзерка і пачаць там забіваць. Ну вось у серыяле гэта тлумачыцца тым, нібыта ён забіў сваю жонку і вельмі праз гэта пакутаваў, таму што зрабіў гэта неўмысна і таму ў састаянне берсерка ўпадаў. Але гэта вельмі глупа было паказана. Не зусім так. Наколькі я памятаю, яго заўсёды палохала гэта свая здольнасць да такого вось моцнага гвалту, але гэта прарэзалася толькі пасля яго сутыкнення з белаплашчыкамі. Все, зразумела. Карацей, серыял па матывах. Так. Моцна па матывах. Працягваем далей? Ці трэба перапынак? Ну, можна далей. Давай, тады зараз дойдзем до канца істоты, зробім перапыначак. Белаплашнікі разабраліся, воўчыя браты ёсць, паехалі далей па расах крышачку. Не расах, народах. Айелаў мы ўжо не раз узгадвалі. Я, калі сцэнар гатовы, калі я глядзеў серыял, у мяне было адчуванне, што гэта амазонкі, таму што там увогуле там показалі просто злых жанчын без мужчын, якія забіваюць там у нейкую у вайну, я не памятаю, як называецца, вайна якая. Так называецца вайна Аелаў. Так, у вайну Аелаў забіваюць мужикоў. Ты такі, зразумела, гэта амазонкі. А тут атрымліваецца, што не. Што за Аелы, адкуль яны з'явіліся? Дадай гэта да спісу рэчаў, якія мне не падабаюцца в серыяле, таму што вось калі ў другім сезоне з'яўляюцца гэтыя 3 жанчыны, якія дзяўчыны кап'я, так. Гэта па сюжэту больш-менш праўдападобна. Але калі паказваецца вось гэта вайна Аелаў, дзе там на склонах гэтай драконавай цмокавай гары Аелі воююць з войскамі гэтай паловы кантыненту, там былі Аелі розныя. І жанчын там было далёка не большасць. То есть там у Аелі ёсць суполкі ваяроў розныя, усе яны мужчынскія, апрача адной ёсць суполка дзяўчыны кап'я. Гэта вось выключэнне, што вось гэта жанчыны, якія таксама жадаюць быць ваярамі, яны вступаюць у гэтую суполку. І ў серыяле нам паказалі адну з дзяўчын кап'я, маці Рэнда. І маці Рэнда на гэта дзяўчына кап'я. Так. Дзякуй табе. Нарэшце. Так. А тады добра. Тады, атрымліваецца, Аель это з кропкі гледжання мужчын і жанчын звычайная дастаткова суполка людзей, народнасць. Там ёсць і тыя, і другія. Гэта народ, які жыве ў пустыні, па ту сторону гор спіны міра. У якога свая вельмі цікавая складаная гісторыя, вельмі свая унікальная культура, якія маюць большае дачыненне да Аэс Седай эпохі легенд, чым любы іншы народ усяго сусвета. Яны былі, я так разумею, у самым сваім пачатку не то ахоўнікамі Аэс Седай, не то самым... Кім? Яны былі слугамі Аэс Седай. І у іх суполцы Дашана і Аель, яны ўсе захоўвалі шлях ліста. Гэта вось такі татальны пацыфізм. І пры гэтым яны былі слугамі. Яны былі слугамі Аэс Седай. Яны рабілі шмат якой карыснай працы. Іх ахоўвалі, яны былі крыху прывілегаванымі, таму што яны працавалі за Аэс Седай. Самі яны не малі здольнасцяў кіраваць сілай. І яны прытрымаліся вось такой філасофіі вельмі пацыфістскай. І рыжыя ўсе былі яшчэ. Так. Джордан маляваў усю гэтую народнасць з ірландцаў. З ірландцаў, так, я таксама прыгадаў. Вось. А потым, пасля зламання міру, у іх адбылася 2 расколы. Таму што першапачаткова, як я нагадваў, Аэс Седай даверылі ім шмат трэнгрэалаў і іншых артэфактаў эпохі легенд, каб іх схаваць і захаваць. І аддалі ім, сказалі, кашуйце, хадзіце з месца на месца, пакуль не знойдзеце месца, дзе будзе бяспечна. І ахоўвайце гэты артэфакт. І ў нейкі момант яны раскалоліся спачатку з таго, што ад них адкалоліся вось гэтыя лудзільшчыкі. Пераходны народ гэта тое ж самае, так? Што? Пераходны народ, лудзільшчыкі гэта адно тое ж. Пераходны народ, так. Пераходны народ, перахожы народ, traveling people. Гэта таксама калька з ірландскіх travelers, якія з'яўляюцца такой ірландскай аналогіяй рамані, але гэта не рамані, нават калі культура крыху падобная. І вось з іх Джордан зрысаваў вось гэты народ лудзільшчыкаў, і яны вырашылі, што не, мы не будзем
ахоўваць гэты артефакты, гэта занадта небяспечна, мы будзем сябе жыць і шукаць the song, старую песню. І яны вось у іхняя рэлігія, іхняя місія пашукаць, яны збіраюць песні з усяго свету і шукаюць сярод гэтых песень вось тую песню. Дарэчы, песня гэта ж асноўнае, што было ў Толкіна у «Валадары пярсцёнкаў». Там же ўсё вакол песні было. Вось цікава, ці не адтуль гэтая канцэпцыя выйшла? Я аб гэтым не думаў, але ты ведаеш, гэта вельмі трапная думка. Я думаю, што, мабыць, так і было, таму што калі пачытаць Сільмарыліон, там жа ж увесь сусвет стварыўся з песні. Так. Вось. І, мабыць, тую песню яны і шукаюць. Вось, то бок яны адмовіліся ад місіі ахоўваць гэтыя артефакты старой эпохі, але захавалі сваю прыхільнасць да шляху ліста, да пацыфізму. А тыя астатнія аелі потым раскалоліся яшчэ раз, таму што адныя з іх узялі ў рукі кап'ё для самаабароны, а тыя, хто вырашылі, што яны павінны захоўваць свой шлях, сказалі, мы вас не ведаем, закрый сваё лицо анучай, потому что ты нейкі іншы чалавек, які скраў лицо майго сына, і мне балюча бачыць лицо майго сына на чалавеке, які маім сынам больш не з'яўляецца. Таму што для тых, хто прыхільнікі былі шляху ліста, тое, што іх дзеці ухапіліся за коп'е, каб абараняцца ад нейкіх бандытаў, для іх гэта было вось такой вось вялікай траўмай. І вось тут яны раскалоліся, і вось з гэтага пашла традыцыя, што там называецца Black-Veiled Аель, што аелі, у іх традыцыя, калі яны ідуць у бойку, калі яны ідуць забіваць, яны закрываюць твар. З серыяла мне нават падалося, што яны адкрываюць твар толькі тым, каму давяраюць, нешта такое нават. Не зусім так. Аелі, якія апынуліся па гэты бок спіны міра, яны увесь час адчуваюць сябе ў небяспецы і павінны быць гатовыя ў любой час даць адпор на нейкі напад, таму яны павінны быць гатовыя ваяваць, таму яны не адчыняюць. Там по-другому, там было, што калі ты сустрэнеш аеля з павязкай на твары, то лічы, што ты пакойнік. Нешта такое. Таму што яны вельмі моцныя ваяры. Яны ўсё жыццё трэніруюцца і рахтуюцца ваяваць. Слухай, пра серыял яшчэ мне падалося, што аелі ось гэта менавіта дзяўчыны трох копіяў, яны валодаюць нейкай звышмагутнасцю. Я маю на увазе фізычнай. Гэта не так? Нет. Гэта просто яны вельмі добрыя. Гэта вельмі моцная баявая вывушка. Яны ўсё жыццё ваююць паміж сабой, трэніруюцца, і яны вельмі такія дасканалыя ваяры. Чаму дзяўчыны трох копіяў? Таму што я ж так разумею, што там мужчыны ёсць. Дзяўчыны кап'я. Там же і мужчыны таксама ёсць. У мужчын у свае ваярскія суполкі, іх шмат. Все, это просто ваярская суполка, называецца дзяўчына кап'я. Все, окей. З гэтым разабраліся. Тут яшчэ трэба нагадаць, што ў іх ёсць лідарка, гэта, я так разумею, лідарка ў тых, хто з коп'ямі. Мудрэйшая, Wise One. Не зусім так. Wise One гэта... Савет Wise One гэта такая рада усяго народа Аель. Гэта нават савет, гэта не адзіны чалавек. Не, гэта не адзіны чалавек. У іх шмат кланаў. У кожнага клан падзяляецца на септы. Септы гэта такія фамільныя фармаванні, дзе родзічы у септы уваходзяць. І ў кожным клане ёсць чіф, гэта важак ці узначальнік клана, гэта мужчына, і ёсць Wise One, гэта жанчына, якая можа карыстацца сілай. А ты жанчыны, якія могуць карыстацца сілай, але не з'яўляюцца Wise One, яны чым займаюцца ў Елаў звычайна? Банальна гаспадаркай. У іх цікавая структура грамадства ў тым, што узначальваць клан могуць толькі мужчыны, а мець маёмасць могуць толькі жанчыны. Цікава. То бок жанчына валодае домам, а галава гэтага дому як бы мужчына. Але мужчына ва ўсім залежыць ад жанчыны, таму што яна валодае ўсёй маёмасцю, а жанчына ва ўсім залежыць ад мужчыны, таму што мужчына можа прымаць усе. Слухай, а кіруючыя жанчыны, накіроўваючыя сілу, яны ваяркамі могуць станавіцца ў іх ці не? Гэта спойлер. Гэта спойлер, добра. І што аелы робяць з мужчынамі, якія накіроўваюць? Такія ж у іх таксама павінны з'яўляцца?
вельмі трагічная гісторыя. Яны іх адпраўляюць на смертны бой супраць сіл цёмнага у Іржу. Блайт. Вось ідзі там, выканай свой долг. У іх вельмі моцнае пачуццё долга. У іх вся гэтая філасофія называецца джі-ето на старой мове. Гэта долг і абавязак. То бок яны ведаюць, што яны ідуць аддаць жыццё за нейкі яны ідуць аддаць жыццё у барацьбе з сіламі цёмнага у Іржы. Я ж кажу, у гэтай серыі, у гэтым сусвеце шмат нешчырасці нават, як то honest. Горачы. Горачы. Добра. Яна закон гэтага падаецца вельмі такой жывой і сапраўднай. Я у адзін час пачаў чытаць гэты серыял і «Ігру престолаў». І вось «Ігра престолаў» мяне вельмі хутка расчаравала, таму што яна да каранёў псіхапатская. Кнігі такія самыя. І сам аўтар псіхапат. А вось Джордан, ён малюе мір жывых людзей з жывымі стасункамі і людзей з большасці добрых, якія худа-бедна, нават тыя белаплашнікі, большасць з іх вераць у тое, што робяць, і думаюць, што яны ратуюць сусвет. Разабраліся. Так, рушым далей. Яшчэ крыху людзей засталося. Мы не можам не пагаварыць пра імперыю Шанчан, таму што ў серыяле, як мінімум, гэта напэўна, трэцяя моцная сіла, якая паказана, але якая цалкам не растлумачана. Увогуле непонятна, хто гэта, адкуль яны з'явіліся, што, дзе адбываецца, што за імперыя Шанчан такая? Тут таксама шмат патэнцыйных спойлераў, таму што калі чытаеш кнігі, таксама гэтага вельмі доўга не разумееш. Толькі там недзе ў другой палове цыкла пачынаюць растлумачваць всю гэтую культуру сіянчан і адкуда яны ўзяліся. Паверхнасна, каб не спойлерыць, вельмі коротка. Гэта цэлы кантынент. Яшчэ адзін кантынент. У гэтым сусвеце ёсць некалькі кантынентаў, дарэчы. Вось. Гэта кантынент. Там зараз, у гэты час, у час гэтых падзеяў, адзіная імперыя на весь кантынент. І гэтая імперыя прыплыла заваёўваць гэты кантынент. Праз акіян. І каб таксама адчуваць памеры, пра гэтаму геаграфіі яшчэ пагаворым, я так разумею, памеры гэтай зямлі, давай без спойлераў, такія же, як у нашай планеты. Так. І ўвогуле, напэўна, гэта і ёсць наша планета, можа быць. Напэўна, гэта будучыня зямлі. Можа быць. Але па памерах адчуваеце, што гэта як амерыканскі кантынент, еўрапейскі, і паміж ім вось акіян. Вось прыкладна так. Прыкладна так. Ага. Добра. І ў серыяле мы бачым, што гэта імперыя Шанчан уже прыплыла і нешта там захапіла, і вось адбываецца... Так, яны такі брыджхэд зрабілі, вось гэты гарадок Фальме захапілі, каб адтуль пачынаць заваёўваць увесь астатні кантынент. Але калі глядзіш серыял, здаецца, што гэта другасная гісторыя. Канфлікт паміж імперыяй. Галоўная гісторыя вакол цмока і вакол цёмнага. Гэта з аднаго боку другасная гісторыя, з другога боку гэта адна з некалькіх ці нават шматлікіх гісторый такога кшталту, з якіх фармуецца пляценне асноўнага сюжэту. Таму што вось гэты канфлікт паміж Шанчан і каралеўствамі гэтага кантыненту, гэта адзін са шматлікіх канфліктаў, у якіх будзе ўдзельнічаць гэты ранд, у якіх будуць удзельнічаць астатнія героі серыяла. І гэта ўсё вось такіх вось... Хутчэй за ўсё гэты канфлікт увогуле яшчэ і там цёмным неяк будзе праспансаваны, таму што яму гэта выгадна, што-небудзь такое. Так, і гэта таксама ёсць. І уплыў цёмнага і ўплыў занядбаных у розных каралевствах на кожным кантыненце безумоўна ёсць. І шмат дзе гэтыя занядбаныя ці самі, ці іх агенты прарваліся да ўлады і уплываюць на падзеі ўсяго сусвету, правакуюць войны, захапляюць і гэтак далей. То бок імперыя Шанчан таксама адчувае ўплыў цёмнага, і там таксама ведаюць пра цёмнага. Просто пра серыял падавалася, што у іх на паўночы іх кантынента нават таксама ёсць Іржа. Все, зразумела. Разабраліся. Дарэчы, пра Іржу там давай пару слоў. Што гэта такое, што за Іржа, бо ўжо некалькі раз сказалі. Іржа гэта такой увесь паўночны, так скажем так, паўночны край
усяго сусвету, ён пад асобым уплывам цёмнага, таму што вось гэтая дзірка, гэтая свідравіна у турму цёмнага, яна была прабіта менавіта ў Шаэл-Гул, гэта на поўначы кантынента. Гэта прям гэта на поўначы гэтага кантынента, дзе адбываюцца асноўныя падзеі. Так? І вось вакол гэтай свідравіны так называныя узарваныя землі. Гэта зусім такі зруйнаваныя землі, дзе нібы ядерная вайна была. Там все там перамешана. То есть гэта тое, дзе былі самыя галоўныя бойкі вайны з цёмным напрыканцы эпохі легенд. І таму там все паламана, і галоўнае, што нават за межамі гэтых узарваных земель усе паўночныя землі, яны пад уплывам цёмнага, там не расце нічога добрага, там свае нейкія павырасталі ядавітыя і растенні, расліны, і жывёлы, і все там такое вось перакручанае, і гэта край зла. Слухай, а я вось, дарэчы, не зразумеў серыялу. У серыяле падзеі ўжо там напрыканцы адбываліся ў нейкім раёне, дзе былі нейкія незразумелыя калючыя расценні, і там стаяў нейкі бастыён людзей, які стрымліваць павінен быў армію цёмнага, калі ён прыйдзе. Гэта где геаграфічна адбывалася? Гэта адбывалася вось каля гэтай дзіркі, якая была у сусвет цёмнага? Гэта ў той бок, так. Гэта іржа, ці гэта ўзарваная земля ўжо была? Гэта была іржа. Наколькі я памятаю, да самой узарванай зямлі яны ці не дайшлі, ці гэта там, недзе там побач павінна было быць. А вось тая крэпасць, якая павінна ахоўваць кантынент ад сіл цёмнага і ад самой іржы, гэта там такія есть Borderlands, яны называюцца, гранічныя каралевствы. Гэта, мне падаецца, гэта быў Арафель, адзін з гэтых гранічных каралевстваў. Гэта недалёка ад Шагота, ад гэтай гары, ад гэтай... І гэта недалёка ад гэтай гары, так. Адносна недалёка. Таму што усе вось гэты 3000 гадоў, пака дліцца гэта эпоха, вось гэтая іржа, яна прыходзіць, адыходзіць, яна так, яе межа двигаецца туды-сюды. І, дарэчы, ужо пры жыцці гэтых герояў, пры жыцці Лан з аднаго з гэтых каралевстваў, Малькір, якое іржа праглынула цалкам. Яно знікла. Яго захапіла іржа, таму што яны не змаглі адстаяць вось гэтую межу. Гэта зразумелі. І, нарэшце, самы галоўны з людзей Цмок. Хто гэта, што гэта? Увогуле, вакол гэтага круціцца ўвесь сусвет. Што гэта такое? Так, вось пачнем з канцэпцыі Таверан. Таверан — гэта вось такі асобны чалавек, у якога асобны лёс, які мае большы ўплыў на ўсю структуру вось гэтай тканіны сусветнага ўзору, вялікага ўзору вакол яго. Аналогія такая, вось калі тканіна з звычайных нітак, вось гэта нітка, гэта такая сталёвая провалака, за якую все астатнія ніткі цепляюцца. І вось гэта такі спецыяльны лёс, калі узор адчувае пагрозу для сябе, асабліва вось гэты час, калі вось цёмны вось вернецца, то гэты ўзор для таго, каб скарэктаваць курс гісторыі, стварае вось гэтых таверэнаў, якія там на працягу свайго жыцця там робяць нейкія вялікія змены ў сусвеце. Вось, напрыклад, той сам Артур Хоквінг таксама быў таверэнам. Але ён не накіроўваючы. Ён не накіроўваючы. І ў яго там стасункі з накіроўвачамі былі вельмі такі складаны. А Найніф, она таксама таверэн? Найніф таксама таверэн, але не такі моцны, як Рэнд. Рэнд, ён як і реінкарнацыя Цмока, гэта самы моцны таверэн у гэты час. А Цмок — гэта заўсёды самы моцны таверэн? Напэўна, так. І таму ён, калі ён перараджаецца, то это азначае, што будуць нейкія вялікія змены ўсім сусвеце. Таму што калі б тканіне узору не трэба было зрабіць нейкія вялікія змены, то такі моцны таверэн быў бы не патрэбны. З другога боку, я пачытаў, што Цмок, ён можа змяняць сам узор. Ці гэта так? Гэта так і ёсць. Гэта праз тое, што ён проста настолькі магутны і можа змяніць вакол сябе рэчаіснасць, што змяняецца ўзор, ці як гэта? Не, гэта проста паколькі яго лёс такі істотны і абладае такой вагай адноснай,
што калі ён спрабуе нешта зрабіць, у яго атрымліваецца заўсёды ён мае тэндэнцыю апыняцца ў тых месцах, дзе ён можа на нешта паўплываць, і з людзьмі, якія могуць яму дапамагчы, і якія таксама апыняюцца ў нужны момант у нужным месцы. І вось гэта абставіны складваюцца вокруг яго так, што ось у яго атрымліваецца на нешта паўліяць. Не заўсёды нават тое, што ён мае на ўвазе, не заўсёды нават тое, што ён хоча, але тое, што патрэбна тканіне ўзору. То бок ён з'яўляецца ў тых месцах, дзе уплывае на далейшы ход гісторыі, скажем так. І гэта яго ўласцівасць. Так, гэта ніяк не звязана з тым, што ён кіроўца сілы, таму што бываюць таверыны, ну, гэта артаганальныя рэчы, так? Але гэта здольнасць яго і тых яго сябраў, якія таксама з'яўляюцца таверэнамі, яна вельмі ўплывае на ход усей гісторыі ўсяго чалавецтва, якая там паказана ў гэтых кнігах. А я ж правильно разумею, што Цмок ён яшчэ і самы моцны кіроўца ў сусвеце, ці не? Ці гэта не Цмок? Так. То бок гэта таверэн і яшчэ і самы моцны таверэн з кропкі гледжання кіравання сілай. І ўвогульса. Так. У серыяле не до конца было зразумела. Я ўвогуле гэта зразумеў толькі калі рыхтаваўся. Цмок гэта, скажем так, названне гэтага таверэна з эпохі легенд. Так, прозвішча. Адраджоны Цмок гэта Рэнд, гэта трэця эпоха. Так. Але ва ўсіх фанскіх базах напісана, што Рэндал Аль-Тора, гэта вось адраджоны Цмок, так. Гэта другое імя самого Цмока, а насамрэч гэта адзін і той же чалавек, якога звалі там, як яго звалі, Теламон, Льюіс Террен Теламон. Так. Гэта імя чалавека, які быў Цмокам у эпохі легенд. Так. І ці правильна я разумею, што з кропкі гледжання поведа гэта заўсёды адзін і той же чалавек ва ўсіх эпохах. Просто ён не адразу сябе асэнсоўвае як адзіная істота, якая пражывае ўсе эпохі. Усё значна складаней. Так. Гэта той самы чалавек, але гэта не той самы чалавек. Цікава. Таму нават вось гэтыя адносіны паміж Льюістером Теламонам і Рэндам Алтором, яны вельмі складаны і неадназначныя, і нават да самага канцу цыкла не зусім зразумела. Я не ўпэўнены на 100%, што я зусім разумею, ці гэта адзін чалавек ці не. Таму што на пачатку увогуле здаецца, што Рэнд Альтор ператвараецца ў нейкага шизафрэніка, у яго ў галаве з'яўляецца нейкі голас. І па серыялу гэта было бачна. Вось, і гэты голас, гэта яго уласныя якіясьці тараканы ў галаве. І якое дачыненне гэтыя тараканы маюць да таго Льюістера Теламона, які жыў 3000 гадоў таму, ну, вельмі няпростае дачыненне. Вельмі якое-то апасрэдаванае. І вось гэта частка фармавання, вось гэта Hero's Journey, гэта шлях героя праз весь цыкл, вось канкрэтна гэтага героя Рэнда, гэта будаванне вось гэтых адносінаў з уласнай сутнасцю. Таму што Цмок гэта не чалавек, гэта сутнасць. Гэта сутнасць Рэнда. Рэнд гэта чалавек. То бок гэта сутнасць папярэдняя увасабленая ў чалавека. Цмока, Льюістер Теламон. Гэта таксама чалавек. Гэта розныя людзі, жыўшы розных эпохах, але сутнасць у іх агульная. Гэта складана. І вось наколькі далёка гэта сутнасць распаўсюджваецца і захоплівае сутнасць гэтага чалавека Рэнда Альтора, гэта такое вельмі цікавае пытанне, якое аўтар сам сябе задае на працягу ўсяго цыклу. Тады простае пытанне, ці Рэнд Алтор будзе валодаць, ці валодае ён увогуле не Рэнд Алтор? Цмок валодае досведам усіх цмокаў ці не? Я маю, ну, ўсё, зразумелі. Добра. Далей будзем глядзець серыял ці чытаць кнігі, таму што гэта, напэўна, ўжо будзе такі жирны спойлер. Але ўсё ж таки не магу не запытаць. Усе мужчыны вар'яцеюць, калі начинаюць каставаць, калі начинаюць накіроўваць у трэцюю эпоху. По серыялу Рэнд у апошняй серыі просто кіруе направа і налево.
І ўвесь час падавалася, што ён уже вар'яце, але мы разумеем, што гэта з'яўленне вось гэтай сутнасці папярэдняга цмока. Вар'яце таксама. Ён вар'яце. Так, паціху. Паціху вар'яце. Таму, што ён таверн і таму, што ён такі моцны кіроўца, яго можа займе гэта большы час. Ён не так хутка вар'яце, як слабейшы чалавек за яго бы звар'яцеў, але ў яго гэтая праблема ёсць. Гэта вельмі добры спойлер, таму што калі б ты сказаў, што ён не падуласны абурэнню, я б закінуў увогуле глядзець і серыялы і фільм, таму што гэта яшчэ адна марвалка, якая з'явілася ў сусвеце. Не. Ён таверн, ён вельмі такі ўплывовы чалавек, але ён не супергерой. Агонь. З людзьмі скончылі, зараз у нас засталася яшчэ некалькі істот, пра якіх таксама трэба паразмаўляць. Па-першае, гэта агіры, як ты ўжо сказаў, другая і, напэўна, апошняя сапраўдная раса ў гэтым сусвеце. Так, адзіная раса апрача людзей. І гэта не огры. Это не огры, зусім не огры. Хто такія агіры? Ну, па-першае, адразу. Яшчэ одно расчараванне серыяла, то, як яны намалявалі агіру. Агіры выглядаюць зусім не так, апісаны зусім не так, як іх зрабілі ў серыяле. Зрабілі гэта, пэўна, з бюджэтных абмежаванняў. Слухай, я агіры 3 метры росту. У гэтым плане. Для пачатку. Так. У іх доўгія вушы, яны выглядаюць зусім не як людзі. Зусім не як людзі. У іх не чалавечы твар. Ну так, там гуманоидны ў серыяле твар такі па большасці быў. І я так думаю, што стваральнікі серыялу просто не здолелі зрабіць такую вось выразную міміку на намаляваным твары і ўпісаць намаляванага персонажа 3 метраў росту ў усе гэтыя свае з'ёмкі. Слухай, на Мінатаўра гэта не падобна? Крыху, мабыць. Калі я не памыляюся, рога ў іх няма. Ну так. Яны больш похожи, у іх махнатыя ухі, то бок, можа, яны больш на львоў галовы похожи, чым на Ці зразумела, адкуль яны з'явіліся, чаму творцы іх стварыў увогуле? Невядома зусім, адкуль яны з'явіліся, яны існавалі яшчэ да эпохі легендаў. А пра эпоху легендаў тут трэба сказаць мала што звестна увогуле, мала што вядома. Адкуль пачалася эпоха легендаў, нічога не известна, але известна, што калі яна пачалася, агіры ўжо былі. Так. І агіры самі не ведаюць, ці яны не распавядаюць, што было да гэтага. Самае меншае не распавядаюць, так. Так, зразумела. Агіры жывуць доўга, наколькі я разумею. Так, гадоў па 500. Так. Гадоў па 500. Што за тэма з тым, што, ну, па-першае, агіры, яны жывуць в унісон з людзьмі, яны там не гвалтуюць, наколькі я разумею, і ввогуле яны такія не вельмі гвалтоўныя. І гэта таксама тое, як паказана ў серыяле, як там гэты агір лоял там уступае ў бойку і там рубіцца там са всякімі белаплашчнікамі, гэта... Ну, яны не агульныя пацыфісты, як тыя ж перахожы народ, але яны пацыфісты, яны вельмі не здольныя да гвалту, не любяць гвалт, і гэта адна з нагодаў таго, што яны жывуць па сваіх прытулках. Што за прытулкі? Прытулкі... Ніхто не ведае, што было спачатку, агіры ці прытулкі, але вядома, што прытулкі гэта такія кропкі на планеце, у якіх немагчыма дакрануцца да сіл. І гэта паселішча агіраў. І там жывуць агіры. Я так думаю, што агіры сябе некамфортна адчуваюць у участках там, дзе сіла ёсць. І таму яны селяцца ў тых месцах, якія яны знаходзяць, дзе там няма гэтай сілы. Цікава, то бок гэта... То есть, я не думаю, што яны іх стварылі, я думаю, што яны іх знайшлі. Але гэта таксама так, недакладна вядома. Калі агіры настолькі пацыфісты, і больш за тое, я так разумею, іх час па-іншаму цячэ, таму што яны вельмі павольны. Гэта яшчэ адна рэч, якую не вельмі добра паказалі ў серыяле. Яны размаўляюць вельмі павольна, распавядаюцца вельмі абсталявана, вельмі ўсё так падрабязна. Там толькі адзін момант быў, дзе гэта паказалі нармалёва, калі яны па шляхах шлі, там адзіны момант. І тое, калі ты глядзіш серыял, ты такі, а што адбылося? Всё ж нармальна, было дынамічна, што гэта такое зараз такое? Гэта была такая адсылка на тое, што гэта у кніжках там шмат разоў нагадваецца. За чаго пытанне? Калі яны такія мірлівыя, павольныя, і павольныя, як яны выжылі? Чаму іх ніхто не захапіў, не згвалтаваў, не зрабіў сваімі слугамі? Ну, здаравенныя жывёліны, якія валодаюць вельмі грунтоўнымі ведамі, больш за то яны яшчэ будаўнічыя, аб гэтым мы паразмаўляем. Чаму іх ніхто не зрабаваў? Цікавае пытанне.
яны павольныя і мірныя, пакуль іх не прыпрэш да стенкі. То бок адна з такіх цікавых трансфармацый вось гэтага персонажа Лоялу, это што ён, апынуўшыся за межамі прытулка і вось гэтым гвалтоўным свеце, ён пачынае павольна вельмі, не так вось адразу, як тут адбылося, а он вельмі павольна пачынае паказваць сябе як такі больш і актыўны і нават спасобны, здольны сябе абараніць персонаж, але агіры яны могуць ваяваць. Яны толькі не хочуць гэтага рабіць. Але яны свае прытулкі яны паспешна абаранялі, калі на іх былі напады. У кнігах пра гэта ёсць апісанне, так? Ускосна, што людзі хутра зразумелі, што агіраў лепей не кранаць. Адкуль з усёй іх павольнасцю. І тут наступнае пытанне у серыяле незразумела, чаму агірам так добра ставяцца усе, не нават не добра, а ставяцца з павагай велізарнай. Гэта ў серыяле бачна, але ніяк не тлумачыцца. Таму што агіры, па-першае, валодаюць дрэвапеннем і могуць дапамагаць вырошчваць дрэвы, сады, лясы і гэтак далей. І гэта рэч, якую людзі ў гэтую эпоху навучыліся цаніць. Таму што пасля зламання свету, калі ўвесь свет ператварыўся ў пусташ, здольнасць вырасціць сад, ці лес, ці ўвогуле нейкую расліну, гэта было вельмі цэнна. Яны таксама будаўнічыя, магутныя вельмі, якія могуць будаваць рэчы, якія ніхто больш будаваць не зможа. Та жа белая вежа, гэта па сутнасці небаскрёб. Хмарачос такі вялікі, які бы у сярэднявеччы ніхто бы ні ў жыцці не забудаваў. А будаўнічыя яны прям будуюць, я просто у мяне праз серыял склалася ўражанне, што калі яны валодаюць так званым дрэваспевам і могуць там рабіць нейкае будаўнічае дрэва і вырошчваць дрэвы, то і будаўнічыя яны праз гэта, таму што яны з дапамогай гэтай вось магіі, некай нібыта магіі дрэваспеваў, будуюць вось гэтыя ўсе будынкі, але ж вежа. Але з камянёў таксама будуюць. А будуюць як? Просто рукамі будуюць? Рукамі, так. У іх там тэхналогіі і захаваліся, мабыць, яшчэ з часу эпохі легендаў і тэхналогіі, навыкі, як будаваць вялікія рэчы. Яны самі вялікія, ім лягчэй з камянёў нешта будаваць, таму што яны вельмі моцныя. Вось хто пабудаваў піраміды. Дарэчы, у серыяле таксама быў важны момент, да агіраў добра ставяцца тыя, хто ведаюць, хто яны. Ось у кнігах, напэўна, таксама. Калі людзі не ведаюць, што такія агіры, яны іх высмейваюць, там неяк баяцца, ці штосьці такое адбываецца. Наколькі я памятаю, збольшага ўсе ведаюць, што такія агіры. Зразумела. Гэта не страшныя веды. Іх не так мала, і яны часта дзе з'яўляліся. То бок, калі чалавек не жыве там у якімсьці глухамані, ён недзе быў у нейкім горадзе, то і шмат у якіх вялікіх гарадах гэтага кантыненту ёсць там ці дварцы, ці крэпасці, ці нешта яшчэ пабудаваныя агіры. Што такое дрэваспевы? Гэта што? Гэта не накіроўванне, таму што іх... Гэта не накіроўванне. Гэта буквально літаральна спеў. Калі агіры спяваюць свае нейкія такія там інкантацыі, якія дапамагаюць, мабыць, вызываюць нейкі рэзананс. Як гэта кажуць самыя агіры, яны пераконваюць расліну расці пэўным чынам. І гэты пэўны чын можа быць вырасці у форму, расці хутчэй, вырасціць лук. Лук? Лук. Яны могуць вырасціць з дрэва лук. Лук у сэнсе, як абстраляць. Так, абстраляць, так. Я пра цыбулю падумаў. Натуральна лук, гатовы лук з дрэва. Так, так. То бок яны могуць напець, вось гэтая спеўная драўніна, гэта... Ой, прабач, нагу звяло. Спеўная драўніна, гэта такая унікальная рэч, якую могуць вырабляць толькі агіры, і вось гэта драўніна, якую не рэзалі, а яна сама вось вырасла такой формы, як трэба. І таму яна такая моцная і не проста... Таму такая моцная і унікальная, што яна не рэзаная. Дарэчы, зразумела. А то я думаў, што яна проста нейкая звышмагутная. Наколькі я разумею, спевы гэта нешта кшталту інтымнага для агіраў ці не? Ці могуць яны спяваць там пры людзях? Просто ў серыяле быў момант, дзе агіра змусілі спяваць,
і гэта падавалася так, нібыта гэта нешта неверагоднае, Агір не можа спяваць пад прымусам пры людзях. Я думаю, что там галоўная праблема была в том, что гэта быў прымус. Прымус. І што Агір Агіру не прымушаюць. Гэта ненармальна, каб людзі Агіраў да чагосьці прымушаюць увогуле. Добра, з Агірамі таксама разабраліся. Яшчэ далей будзем крыху казаць пра тое, што яны могуць рабіць. А зараз у мне засталася нім. Я выпадкова трапіў на зялёных чалавечкаў. Яны же німы. Што гэта за істоты такія? Німы, у адрозненне ад Агіраў, гэта штучная істота, якую стварылі ў эпоху легендаў таксама для таго, каб працаваць з раслінамі. То бок німы у іх гэта такія крыху як энты у Толкіна, такія вось самі па сябе паўраслінныя істоты, якія таксама ведаюць, як дапамагаць раслінам расці. Але гэта не дрыады, гэта не духі раслін. Гэта не духі, гэта вельмі фізічныя істоты. І яны існуюць і ў трэцяй эпосе. У трэцяй эпосе існуе адзін нім, апошні выжыўшы, перажыўшы зламанне свету. Гэты нім ахоўвае пячаткі і ў глазе свету. І другіх німаў не засталося, наколькі я ведаю. Пачварысу свету. Прыспешнікі цёмнага. У серыяле нам показалі, калі я правильно памятаю, дзвюх з іх. Это такія мінатаўры злосныя. Гэта хто? Тролакі, так? Тролакі. І гэта нібыта іх кіраўнікі, якія, дарэчы, вельмі похожы на толкінаўскіх гэтых назгулаў, так. Гэта хто? Гэта вырадкі ценю, ці хто гэта? Так. Тролакі гэта занядбаныя ў час вайны з ценню, зрабілі сябе такую армію такіх напал людзей, напал жывёл. І яны не толькі выглядаюць як мінатары, там розныя бываюць з рознымі жывёламі, іх могуць быць воўчыя твары, там львіны і так далей. А зрабілі, маецца на ўвазе, прям зрабілі, прям як у «Властеліне колец» этих урукхаяў зрабілі, так і гэта зрабілі. Так, менавіта так. Владарю персцёнкаў. Вось. І таму, што яны напалавіну жывёлы, яны не вельмі умныя, вельмі моцныя, не вельмі умныя і не вельмі мэтанакіраваныя. І для таго, каб імі кіраваць, зрабілі яшчэ вось гэтых мірдралаў, яны яшчэ так называюцца Халфмен, паўчалавека, Айлес без глазы, таму што іх няма глазоў на тварах. Гэта розныя рэчы, і паўчалавек, і Айлес. Гэта ўсё прозвішчы мірдралаў. І вось гэтыя мірдралы, яны таксама зроблены з таго ж генетычнага матэрыялу, што і тролакі, але яны крыху іншыя. Яны больш падобныя на людзей, яны больш цесна звязаныя з цёмным, і яны маюць шмат такіх здольнасцяў. Але параўноўваць іх з назгуламі не зусім верна, таму што назгулы яны такія прывіды кальца. Яны больш нематэрыяльныя істоты. А мірдралы, яны хуткія, моцныя, там на іх магія не вельмі ўздзейнічае, але яны звычайныя жывыя істоты. Яны нараджаюцца, яны загінаюць, гэта не прывід. Я так разумею, яны кіруюць тролакамі. Так. Яны кіруюць тролакамі. Яны зроблены былі для таго, каб кіраваць тролакамі. Потому што тролакі самі па сябе, яны будуць знішчаць усё, там, паядаць людзей, але яны не будуць там нармальна ваяваць. У серыяле, дарэчы, было паказана, што яны самі сябе паядаюць, ты на такія тупенькія. Яны паміж сабой могуць сварыцца, так. А мідралы, яны прям разумныя, то бок разумныя істоты. І яны падпарадкоўваюцца цёмнаму. Так. Як мідралы тролакамі кіруюць? В серыяле было незразумела. Яны ж там не каманды аддаюць, і як гэта адбываецца? Ёсць там цікавая такая здольнасць у мірдралаў. Яны могуць аддаваць каманды, а таксама яны могуць у тэлепатычную сувязь з імі ўступаць. І калі гэта адбываецца, то ўсе гэтыя тролакі, якімі яны кіруюць, яны становяцца вельмі небяспечнымі, таму што яны ўсе ваююць як адзіная істота. Раевы інтэлект такі.
Але если забіць мірдралы, які імі кіруе, яны загінаюць таксама ўсе. Цікавы лайфхак. Такая вось, ведаеш, как это, палка о двух концах. Так, добра. А мірдралы у, як мінімум у серыяле, яны ездзяць на нейкіх лошадях. Гэта ж не... Ну, гэта троллоки таксама, я так разумею, нейкія. Лошади. Я не памятаю, что каб там нешта было такое незвычайна про гэта. А не, чакай, так, там нейкія такія незвычайныя лошади, якія вырошчваюцца недзе ў іржы. Просто падаецца, што звычайная лошадь бы на такіх жывёлін рэагавала неяк, таксама не вельмі добра. Што яшчэ там ёсць за пачвары, якіх мы яшчэ не бачылі? Бо там прям ось ёсць там вырады ценю, ганчакі ценю, кавалі ценю і ўсё такое. Ой, там шмат чаго. Ці ёсць яшчэ якім-нибудь асноўныя, якіх асноўныя гэтыя два. Ёсць яшчэ цікавыя такія рэчы. Кавалі ценю гэта такія кшталту галемаў істоты, якія іх адзіная функцыя гэта каваць зброю для мірдралу. Таму што ў мірдралу такія вельмі небяспечныя клінкі, выкаваныя пад гарой Шаёл-Гул, якія там, ну не як клінкі на згулу, але таксама вельмі небяспечныя для жывых істот. І іх куюць вось гэтыя кавалі ценю. Ёсць яшчэ драккары, гэта такія лятаючыя істоты, якія не вельмі моцныя, але яны як сірэны могуць заваражыць сваім спевам чалавека, загіпнатызаваць яго і потым выпіць яго кроў, нешта такое. Ёсць яшчэ так званыя шэрыя людзі. Гэта звычайныя людзі, якія аддалі сваю душу цёмным. То бок гэта чалавек без душы. І гэта вельмі небяспечная істота. Каб стаць прыспешнікам цёмнага, трэба душу яму аддаць? Нет, не трэба. Але гэта асобны ўзровень, калі цёмны поўнасцю знішчае душу чалавека, і чалавек без гэтай душы, ён як машына ідзе, і з-за таго, што ў яго няма душы, ён становіцца вельмі незаўважным. Людзям он можа прайсці напрост цябе перад вочамі, і ты забудзешся пра тое, што ён прайшоў у той жа момант, як ты перастанеш яго бачыць. А яны разумныя? Яны разумныя, разумныя як людзі. І яны выкарыстоўваюцца як асасіны. Калі ён можа вось такі незаўважны прайсці сквозь толпу, кагосьці забіць і уйсці, і ніхто нават не запамятае, хто быў той, хто там камусьці кінжал у спіну воткнуў. Гэта вельмі цікава. Дарэчы, ёсць цікавыя спасылкі на славянскія міфы. У нас у міфалогіі беларускай, наколькі я памятаю, ёсць такая здольнасць у дзяўчын, якія не мелі зносін з хлапцамі, не ўлюбляліся, падросткаў дзяўчын. Ёсць здольнасць быць небачнымі, так. Яны могуць хадзіць праз натоўп, і іх ніхто не бачыць. У меня есть просто сябр, які займаецца беларускімі всякімі легендамі, ось он распавядаў. Цікава, можа, таксама карані адсюль растуць. Мабыць, еўрапейская міталогія не вельмі пераплецена. Ну так, міты гэта такое. Гэта былі шэрыя людзі. Шэрыя людзі, так. Што яшчэ за голамы і джумары? Ну ладно, голамы гэта, напэўна, таксама нешта зробленае для цёмнага. Так. Але там быў джумар, напэўна, нейкі чырвяк. І мне нешта... Ну, гэта чырвяк, гэта таксама не вельмі істотная рэшта, яна там пару разоў нагадваецца, но гэта адна з пачвараў канкрэтна іржы. То бок у гэтай іржы там і расліны все такія ядавітыя, небяспечныя, і жывёлы таксама ўсе ненатуральныя і небяспечныя. Я чаму пра яго спытаў? Гэта дзюна? Гэта той самы чырвяк? Не, все, гэта... Окей. Ну што, сябры, вось такая у нас атрымалася першая частка аповеда пра сусвет кола часу. Я спадзяюся, што вы знайшлі шмат адказаў на тое, што адбывалася ў серыяле. І гэта не апошняя частка. Наступны выпуск, ён выйдзе праз тыдзень, і ён будзе прысвечаны крышачку геаграфіі сусвету і ўжо таймлайну, што адбывалася, за чым адбывалася. Плюс у мяне засталася некалькі пытанняў наконт самого твору, наконт спасылак на рэальны мір. Пра ўсё гэтае мы будзем размаўляць з Зміцерам у другой частцы. Таму абавязкова ставьте лайк, заставляйте свои комментары, и побачимся с вами у наступным выпуску подкасту «Темный лёс» про сусвет кола часу. С вами был Алексей Картынник. Не губляйте свою беларускасць. Побачимся. Пакуль. Боюсь тебя.